Добрый вечар. Добрый вечар. Правяраю зараз трошкі змяняў налады стрыма. Як вызначылася на некаторых гульнях даволі развальваецца наш малюнак увогуле, наш відарыс на стрымы. Добра, чым займаемся? Мы займаемся сёння з Longest Journey. У нас зараз працягваем гісторыю April Ryan. Мы даведаліся, што плануе Vanguard. Vanguard — гэта групоўка ў нашым сусвеце, якая плануе аб'яднаць наш сусвет з іншым. Такая вось хрэнацень. Яны жадаюць гэта для сваёй улады і для сваёй карысці. Нам лепей іх спыніць і пакінуць два сусветы кожны ў сваім. Зараз я правяраю, надо к сабе, каб па гуку яшчэ было добра. Вось мы тут скончылі. Мы літаральна зараз толькі даведаліся, што ў нас як справы, то бок мы зараз ведаем, што яны збіраюцца разламаць баланс. Мы зараз паспрабуем неяк да іх трапіць, нам пра штаб-кватэру нешта стала вядома. Зараз у наш дзённік зазірну. Вітаю, Рэгана. Ці намаляваў я прэзентацыю? Не ведаю, пра якую прэзентацыю ты гаворыш. Я пакуль гэта яшчэ ўсё яшчэ наладжваю гук, калі што. У мяне ёсць некаторая праблема. У мяне апошнім часам настолькі няма часу, што літаральна прыходзіцца рыхтавацца на самім стрыме. Там малюначкі былі, як запіць зямля. Гэта асабістая гісторыя. Для тых, хто не ведае ўвогуле, гісторыя ўзнікнення двух сусветаў там даволі заблытаная і мае шмат дэталяў, у падрабязнасці якіх я не ўпэўнены. Мне падаецца, яны трошкі занадта перастварылі гэтых дэталяў, якія ўвогуле ні на што не ўплываюць. Ось, яны маглі бы гэта больш простымі тэрмінамі аб'ясніць. Я не ведаю пра колькасць людзей там увогуле гэта важна ці не, таму што падзялілася было 13 чалавек, 6 чалавек у адзін сусвет, 6 у другі. Вось гэта ўсё, мне падаецца, гэта занадта шмат. Вітаю, Вулчара. Так, у нас хуценька зазірнуць у дзённік, узгадаць, чым мы займаліся тут. Антыгравітацыйны юніт нам патрэбны. Так, зразумеў. У нас ёсць мужик, які нам можа зрабіць пропуск на верхнія паверхі, дзе мы можам дабрацца да штаб-кватэры. Нам для гэтага ID патрэбна, ён гатовы абмяняцца. Ён зробіць для нас ID, калі мы дастанем для яго антыгравітацыйны юніт. Антыгравітацыйны юніт ёсць у разбітага шатла. Дзесьці ў сярэдзіне там горада. Зараз мы да яго пойдзем, будзем прыдумваць, як бы яго тут дастаць. Нам на метро патрэбна. Паехалі. І гэта докі. Гэта павінна быць метро Вест. Вось яно. Гука няма. Дайце зазірну. Сапраўды. Чаму ён знік? Вось зараз павінен быў з'явіцца. Ёсць праблема трошкі з захопам The Longest Journey. Прыходзіцца незвычайная захоп рабіць усяго экрана, бо аніякія іншыя варыянты не працуюць, і час ад часу гэта можа прывесці да таго, што гульня будзе пракліквацца скрозь, па тыпу экран, што не вельмі карысна. Плюс яна ламае мне амаль усё. Оп, і вось такое яшчэ можа адбыцца. Шмат чаго. Спадзяюся, зараз гук ёсць. Вось ён, гэты антыграў, які нам патрэбны. Пытанне толькі, як да яго дацягнуцца. Добра. Давайте, можа, з гэтым копам дамовімся неяк. Ёсць, добра. Зараз для яго патрэбна будзе нешта здабыць. Яму перашкаджае пыл. Што я магу зрабіць з гэтым пылам? Давайте гэтую соду ў яго кінем. Во, дапаможа.
Акт тероризму зараз зладимо. У нас сода, яка зараз вибухне. Damn it! I have to get to the service office before my suit short circuits. О, блін, помитися потрібно. Ну, ви бач, мужик, I яка... feel so bad. And I love it. Ай, привел Райан, цудовно. Так, зараз що ми можемо? High voltage laser perimeter fence. Лазерне. Ми можемо, коли є лазерне, то можемо скористатися люстерком, мені подається. Так. I saw this on an episode of MacGyver 2200. Слухайте, я сьогодні просто рву гэты пазлы. The AG control unit is fastened tight with a couple of big Mhm. screws. Yanking it free might damage the unit. Ага, ён там замацаваны. У мяне ж было, вось. У мяне ўсё ёсць. Цудоўна. Мы яго здабылі і можам ісці назад, атрымліваецца. Што ты такое? Давайте паглядзім на яго. It's an anti-gravity control unit. Such a tiny device for such an enormous job. I sure hope this wasn't the reason the shuttle went down, or Mr. Flipper might be in for a nasty surprise. Будем спадзявацца, што ён працуе нармальна. Ну, а чмурыць, я думаў, зараз мы тут захраснем на паўгадзіны. Так, бяжым назад да містера Фліпера. Мерзотны чэл, непрыемны. Але ён яго ёсць тое, што нам патрэбна. Так што будзем мяняцца. Нагадваю, што ў нас зараз мы займаемся тым, што спрабуем пранікнуць у самую абароненую частку ўвогуле ўсяго сусвета, хутчэй за ўсё. Гэта штаб-кватэры Вангарда, якая тайная арганізацыя, якая ў прынцыпе тут амаль усё падмяла пад сабе. Мы да іх спрабуем прасунуцца. Не самая добрая ідэя, але лепей у нас няма. І вось для гэтага нам патрэбны ID, які можа зрабіць толькі хакер, нам вядомы. Усе вырашаюцца з дапамогай лялькі-малпы. Я увогуле не разумею, як я павінен быў здагадацца, што нам трэба было вяртацца назад за гэтай лялькай. Тыпу навошта? Ну, гэта звычайная класіка, ну, такое непісанае правіла квеста. Калі ты ўзаемадзейнічаеш з аб'ектам і ты выкарыстоўваеш прадмет, то табе не трэба за ім вяртацца. Ён альбо пераўтвараецца ў гэты жа момант і аддаецца табе ў інвентар, альбо ён назаўсёды застаецца ў гэтым месцы, нават калі яго можна было бы дастаць і выкарыстаць. Такое вось непісанае правіла ёсць. The Longest Journey пра гэта правіла нічога не чула. Так, містер Фліпер. Hey, Burns? I'll be right up. От яму для яго лётаючай талеркі і патрэбна гэты антыгравітацыйны юніт. Так. What would I need to get you to pay for a fake ID? A new working AG control unit from my chair would be real nice. Wicked nice. Thanks. Так, зараз мне атрымліваецца. Sure. Окей. То бок мне патрэбна спецыяльна паўзаемадзейнічаць з ім гэтым прадметам. Калі ласка, інвентар. Юніт. На, лови. Hey, Burns? I'll be right up. Is this what you need? Whoa, heavy duty. That baby's worth just enough for me to get you top of the line all access ID, babe. Yeah. Hey, with this, I might even be able to zoom on out of here once in a while. Excellent. So how soon can you have the ID ready? A couple of days. Пару дзён ты ачмурыў. Couple of days? I need it now. Oh, no. Ain't gonna happen. Shit takes time, you know? Shit takes time. Tomorrow night at the earliest. Can't promise anything, though, but I'll certainly try for the little girl. Окей. Не, ў прынцыпе, я думаю, для таго, што ён збіраецца зарабіць 2 дня, гэта, ну, па-боскі яшчэ. Дзякую вялікі. Проста ён прыдурак. Ці варта нам...
А што нам рабіць далей тады? На табе, не падыдзе. Што табе яшчэ можна? Не таксама? Не. Я могу з ім паразмаўляць і нешта новае даведацца? Hey, Burns? I'll be right up. Што тады ён сказаў, што 2 дні, але ў лепшым выпадку ў ноч увечары на наступны дзень. When will my ID card be ready? Tomorrow night, earliest. Окей. Ну што нам застаецца тады да хаты ісці? Чакаць? У нас у прынцыпе так-то справа не той, каб шмат. У нас вось гэтае самае галоўнае, мы разабраліся з ім і ўсё. Пайшлі да хаты. Можа зараз яшчэ нейкі квест атрымаем па дарозе. Альбо ўлезем у нейкую праблему. Цікава, можам да той машыны дакалупацца неяк? Не? Там ёсць машына, якая вось там на паркоўцы стаіць. Зараз, можа, дакалупаюся да яе. Літаральна. Не. Яшчэ што-небудзь. Ты? Не? Нават і не ўпэўнены. Ну, добра. Няхай будзе. Дзень ён кажа. Нам у штаб-кватэры патрэбна адразу некалькі рэчаў. Мы шукаем чалавека, які павінен стаць наступным абаронцам баланса. Бо канкрэтна да яго авангард і зацікаў... Ну, у ім у асноўным, як гэта сказаць, выкарыстоўваючы яго, баланс і будзе парушаны. Таму нам патрэбна неяк гэтага чалавека неяк на свой бок перацягнуць. Альбо найсці яму замену, я не ведаю, мне падаецца, замена немагчыма ўвогуле, то бок толькі ён і можа гэту працу выканаць. Так, метро не патрэбна. Паехалі дадому. Толькі адзіны варыянт. Вось усё, што прыходзіць у галаву, гэта ён. Ляліка малпы. Мне падаецца, не, там жа ж патрэбна, каб гэты чалавек, вартаўнік балансу, ён існаваў 1000 гадоў і сачыў за балансам. Там патрэбна прыняцце рашэнняў. Я не думаю, што малпа маленькая справіцца. Нікога ў хаце. Зараз будзе адна з тых праблем, што гульня адна жадае чагосьці, чаго мы не ведаем нават. Ну? I don't need to make my bed. It's been too hot to sleep with a cover. Окей. Добра, у хаце мы можам зрабіць адно вялікае нічога. Тады у нас ёсць варыянты, як правесці дзень. Гэта альбо кафе, альбо арт-студыя, у якой мы працуем, ну альбо шукаць гэтага картеза дзесьці яшчэ. Ну альбо застаецца яшчэ дзікія варыянты, якія часы гэтая частка прапануе. Па тыпу заняцца нечым увогуле нечаканым. Ты павінен там голубя нейкага збіць. Не ведаю. Папрацаваць? Ну, так. У кафе мы можам папрацаваць і так час прапусціць, мне падаецца. Чарлі, вітаю. Можеш, калі ласка, падказаць? У сэнсе ты не можаш размаўляць з Чарлі. А што нам рабіць тады? It's a jukebox, according to Stan. Ага, зразумеў. Карасят гэта не шмат. Ну, добра, пайшлі адсюль. Раз уж мы не можам у бары папрацаваць. І часу з Чарлі паразмаўляць няма. Так, парк. Я паспрабую зараз галерэю, як спробу. У нас ёсць яшчэ гэты хлопчык, з якім мы можам паразмаўляць, можа ён нейкую інфармацыю дасць.
І калі на ім, ну, па тыпу, пасля гэтага ў нас усё яшчэ нічога не будзе, і мы не будзем ведаць, што рабіць, то я прапаную зазірнуць у праходжанне, бо ў мяне ідэі тады скончваюцца. Угу. Тут нікога няма. Добра. Слухай, а можа ў дзённіку яе? Можа тут падказкі будуць. Ёй таксама не вельмі падабаецца гэты фліпер. Так, ну агульныя веды. Антыграф. Добра, ну ніякіх ведаў дадатковых, нічога такога няма. Ідзем да хлопчыка тады. Падаецца, адзіны, хто нам можа хоць нешта яшчэ дадаткова накінуць, гэта ён. О, можа тут звесткі які ёсць? А, няма нічога. Добра. У нас ёсць. Што вядома? Давайте трошки падсумуем, пакуль у нас тут бегатня ідзе. Нам вядома, што баланс будзе парушаны, калі яны атрымаюць доступ, Вангард атрымае доступ да ўвахода, і калі яны трапяць у вежу баланса, скажем так, я буду ее так называць, у яе назву там нават адсутнічае, мне падаецца, нармальная. Калі ў гэтую вежу яны трапяць, для гэтага ім патрэбны дыск і 4 камяня, якія павінны быць на гэтым дыске. Каменны такі старажытны каменны дыск нейкі і 4 камяні у ім. Вось. Тады атрымліваецца, што мы ўсё яшчэ не ведаем нічога пра камяні і пра дыск. Мы ведаем, хто мужик, які пад пагрозай увогуле знаходзіцца. Той якраз такі, хто павінен быць з'яўляцца вартаўніком, якога яны плануюць падмяніць. То бок яны на яго ўплывалі ўжо некаторы час і паспрабуюць прасунуць яго. Так, вось тут павінен жыць гэты хлопец. Ага, яго тут няма. Цудоўна. ДВД? Як мне гэта перакласці? Вось. Атрымліваецца, літаральна нашы крокі альбо неяк знайсці, што за дыск, ідзе яго шукаць, альбо шукаць гэтыя камяні, пра якія нам таксама нічога не вядома пакуль. Застаецца што? Ну так, альбо спыняць Вангард, альбо, ну, нават нам няма нават чаго ў аркадыі рабіць, так, калі падумаць. Давайте хоць у гэтае метро. Вось тут, я так разумею, гэта і будзе адпраўленне на паверх. Праз вось таго ахоўніка. Я ведаю, што гэта паліцейскі. Не пускаем. Добра, як скажаш. Ну, у мяне ідэі скончыліся. Я праверыў усё, што прыйшло ў галаву. Вітаю, мега-па-азерскі. На Delivery of the Moon адпраўляецца 2500. Давайте зазірну ў праходжанне, бо атрымліваецца, што няма ідэй. Так, Longest Journey. У нас частка 3, мне падаецца. Шукаю, дзе мы там увогуле знаходзімся зараз. Так. Паліцейская станцыя, гэта мы ўсё прайшлі. Архівы. Докі. Так, метро Вест. Вярталіся ў докі.
Угу. Ну, як звычайна, нейкую магію па тыпу я павінен зрабіць. Калі ў мяне узнікаюць пытанні, што я павінен рабіць, у мяне кожны раз у мяне адказы яшчэ больш дзіўныя. Я ўсё правільна был на Хоуп-стрит, на вуліцы Надзеі, только мне патрэбна было кафедральны сабор. Ну, ось такая справа. Вось я ў кафедральным саборы. Зазірнем зараз. Stirring up support Ось. for their ideas. And Arcadians, those easily misled sheep, they embrace these ideas because they prophesize change. And change is always attractive to humans. Not only humans, the Vanguard are using the Tyrant to force their changes into effect. They say the Tyrant have turned to religion, that they have... The Tyrant. Those beasts are not much for loyalty, but promise them money and power. The Vanguard are probably ready to offer them half of the Northlands, perhaps even Mercuria itself for their services. And they have certainly wanted to put their filthy claws on that city for as long as I can remember. Yes, it's beginning to look quite bleak. What about the girl? I think she may have seen the light, finally. She does not know even half of what is going on, and if she did, I do not think she would be able to handle it. Better she does not know. Aren't you worried that the fate of the balance in our worlds is in the hands of a child? A simple country girl? Of course. I do my best to help her, as does the mother in her way. Still, April will be on her own soon enough, and then... who knows? After all, she is the one. No one seems to doubt that. The balance knows, and the balance provides. And if the balance believes in this girl, we should as well. Spoken as a man of true faith. But of course, Father, you're not the only one who places his faith in higher powers. Speaking of higher powers, I have to go prepare my sermon for tonight. And what lessons will be taught today? You know the usual. Sacrifice, devotion, faith, the cornerstones of any religion. Even the Vanguard seem to follow these tenets. They require devotion through faith just as much as we do. Good night, Raúl. Que Dios te bendiga. Угу. Па-першае, яны знаёмы, Картеса і Рауль, гэты. Ну, там нешта такое ўзгадвалася, мне падаецца. Альбо не ўзгадвалася. Самае галоўнае з таго, што яны сказалі, гэта тое, што яны лічаць нас абранай нешта ў гэтым сэнсе, абранай балансам. То бок нас накіроўвае сам баланс туды, куды мы ідзем. Але у іх не тое, каб шмат варыянтаў. Усіх астатніх, ну, па тыпу, усе альтэрнатывы нам ужо былі знішчаны Вангардам. Мы адна з апошніх па тыпу варыянтаў увогуле для баланса. І атрымліваецца яшчэ, ім вядома, яны абмяркоўвалі пра тое, што адбываецца ў Аркадыі, і што Вангард атрымлівае ўплыў у Аркадыі ўсё мацней. Гэта Аркады, гэта іншы сусвет, якраз такі, з якім мы спрабуюць сталкнуць іх два, аб'яднаць у адзін. Аркадыю і вось наш сусвет Старк. Вось. Блін. Ну окей, добра. Галоўнае, Картес, як у тебе справа? Яна гаворыць, што ён сказаў, што я нават палову не чуў. So quiet, so spiritual. See, I'm no Catholic, but I still like coming here to meditate. To pray, if you want. If you're not a Catholic, who do you pray to? To the universe. To the balance. To the rock in this floor, and the air around us. To you, and to myself. What is that, Buddhism? It's life, señorita. Pure and simple. So, what did you dig О, up я today? тобі зараз таких історій не розповіду. Oh, nothing, except for everything you ever wanted to know about the Vanguard and Jacob McAllen. You got the information? You found Warren? He helped you? Eventually. It wasn't easy, but I know where to find McAllen, and I'm working on how to get there. I should be all set by tomorrow. Good news. And just in time, too. Things are not going well out there. What do you mean? The balance is collapsing, and magic is seeping through into this world. Stark is still protected by its strong currents of logic and order, but Arcadia is on the brink of war and utter chaos. Unless we act quickly,
Arcadia will fall into disorder, and Stark will follow. Can't we get help? Everyone with the power and will to help is doing so. But you are so much more important than anyone else. You can travel to Arcadia to bring order to chaos, at least until we find the Guardian and return him to his realm. What about the Vanguard? We investigate your lead tomorrow, yes? If we find what we are looking for, if they have the Guardian or know where he is, then we are one step closer to victory. But we still need to find the entrance to his realm. And the situation in Arcadia is not getting any better, not without your help. I don't know anything. What can I do? By just being there, you are helping. You are strong in the balance, April. And your power flows into those you meet and helps them against the tides of chaos. Whatever you do, however you do it, you are helping. I still feel so helpless. I don't understand half of what you tell me, and as for the other half, I can't help being skeptical. Good. Do not trust everyone or everything, and make a stand against that which you do not believe. Just be sure to accept the truth when you find it, and embrace the good in the world. I'll do my best. What are we going to do now? Tomorrow, we will visit with Як Mikhail. звичайно, доволі довгі Find розмови Kiev and use будуть. it. Я потім розповіду, Then в the day чому after, основна we думка. will go back to Arcadia. At most, we have a week. But it should be enough. As for today, relax. Be with your friends. I don't think I'll ever be able to relax again. We pay a heavy price for our knowledge, yes. But try to enjoy yourself, because the hard work begins in the morning. I will see you then, yes? Wait. Where are you going to be this time? We will meet here, yes? I'm afraid I cannot go back to Venice. Not now. There are people looking for me. The Vanguard? Yes. They know what I am, who I am. They will not rest until they have me. So we must work very fast to destroy them. Tomorrow, then? Tomorrow. Have a good night, okay? Be careful. Thank you, señorita. And you. Мне падаецца, ён адзін з драконаў гэтых. Пра які гаворка была, адні з тых, хто дапамог увогуле стварыць баланс. Але ж, там можна зайсці. It's been more than 2 years since my last confession. It's the confession. Окей. Мы нічога не No. можам зрабіць. Не сёння. Дык вось. Што якая справа? Ён гаворыць, што ёсць праблема ў тым, што падзеі развіваюцца вельмі хутка. Заўтра мы пойдзем з ім да Макаліна. Макалін гэта лідар авангарда. Паспрабуем нешта даведацца ад авангарда ўвогуле. Я не ведаю, навошта размаўляць з Макалінам. Вось, але самае галоўнае, мы павінны даведацца, дзе знаходзіцца ахоўнік, ахоўніка, якога збіраюцца паставіць на месца мінулага. То бок той ахоўнік гэта той, хто займаецца кантролем баланса. То бок ён сачыць, каб энергія хаоса павольна, калі не у Старке занадта шмат логікі і навукі, трошкі дадаць у Старк хаоса, калі Аркадыя перапаўняецца хаосам. І наадварот. Са Старка перадаць яго логіку і навуку ў Аркадыю, каб яе збалансаваць. То бок такім чынам, перасоўваючы энергію паміж двумя сусветамі, можна і гэта ёсць баланс, па тыпу баланс хаоса і логікі. Вось, парадку. Так, давайте дадому. Дык вось, гэтым займаецца ахоўнік. І ахоўніка зараз няма, прайшла 1000 год, і бягучы ахоўнік зняўся з паста. Больш чым за 1000 год на гэтым месцы немагчыма знаходзіцца. Вось, у гэты час жывой чалавек знаходзіцца 1000 гадоў у сваім асабістым вымярэнні, скажам так, у сваім асабістым сусвеце, гэта вось вежа баланса. І нам трэба яго знайсці, бо без яго, хутчэй за ўсё, ні халер не спрацуе. І нам яшчэ трэба авангарду. Авангард ведае, дзе ахоўнік, але авангард не ведае, як трапіць у сусвет. Мы не ведаем ні дзе ахоўнік, ні як трапіць у гэты сусвет ахоўніка. Таму ёсць адначасовая праблема. Hey, what are you doing? Прыдуркаваты.
у мяне тут. І Чарлі, і Charlie? Emma? Ема. What are you guys doing here? We locked ourselves in to wait for you. I hope you don't mind. No, of course not. By the way, I think Zach was spying on you guys. I caught him leaning up against the door, and he hurried back into his room the second I arrived. He's such a loser. And he seems to have a personal vendetta against you now after what you did to him. Or what he claims you did last night. Gotta love the guy. So what's up? What's the occasion? We want to know what's going on with you, April. А, што са мной Maybe гэта... nothing's going on. Don't lie to your best friends. That's way below you. We know something's going on. There's no point denying it. For 3 days straight, you've been away all day. You've been acting weird and hanging around Cortez, of all people. And then today we find out you've been up to Metro Circle by yourself? I mean, April, for God's sake, what is going on? Яны навіны паглядзелі. Яны нас у навінах бачылі дакладна. Якая справа? Гэта нашы сябры, Эмма і Чарлі, якія жывуць у гэтым жа доме. І яны тут сабраліся зрабіць мне інтэрвенцыю, абмеркаваць са мною. Справа ў тым, што мы рэальна, Эйприл даволі простая такая дзяўчына, і тут раптоўна яна пачынае паводзіць сябе вельмі дзіўна. Яна знікае на цэлыя дні, некаторыя з гэтых дзён яна поўнасцю праводзіць у іншым сусвеце. І зараз нам трэба неяк ім распавесці асцярожна, у чым, якога хера ўвогуле адбываецца, бо яны нам, просто так не павераць, што нічога не адбываецца. Калі я скажу вам, вы мне не паверыце варыянты. Я раблю даследаванне для майго малюнка. Я просто даследую горад і сустракаюся з новымі людзьмі. Давайте варыянт, і калі я скажу вам, вы мне не If I паверыце. told you, you wouldn't believe me. Try us. We're your friends. Whatever it is, I'm sure we can help. Somehow. Блін, мне падаецца, небяспечна ім гаварыць нічога ўвогуле. Па тыпу, добра, што яны жадаюць дапамагчы, толькі чаму яны мне могуць дапамагчы? Нам прыходзіцца звязвацца з такімі людзьмі, як Фліпер, які ўвогуле, па тыпу, у іншых абставінах да яго ісці, такое сабе. Вы бачыце, але я нічога не магу сказаць. Sorry, but I really can't tell you guys anything. Okay, fine. If you're not gonna open up to us, we're not gonna try forcing you to. And don't think we'll stop being your friends or something just because of this. We'd just like to see you open up, April. If you have a change of heart, tell us. You can knock on my door or Charlie's anytime you need to, okay? We're all hanging out at the cafe tomorrow night, April, so you're just gonna have to join us. У наступную ноч. Now Я не get упомнена. some sleep. Sorry to tell you this, but you look totally exhausted. I'm glad we had this talk. Thanks for checking up on me, guys. Sure. Good night. Good night, Charlie. Good night, girl. Sweet dreams. Зараз мы такія заснем і правалімся ў іншы сусвет. Эйприл сама па сабе мае магчымасць падарожнічаць паміж сусветамі скрозь свае сны. Але ёсць складанасць, яна не ўмее гэтага кантраляваць, яна не ведае, як гэта працуе. Я зараз не зусім зразумеў, каго захапілі-то. Гэта быў вангард, якія варваліся да кагосьці. Мне падаецца, у нас у шафе нешта адбываецца. І лепей гэта быць пацукам. Where's that light coming from? Oh! Окей, не пацукі. Частка 4. Монстры. Цудоўна. Мы нават перапрынуцца не паспелі. Oh, not again. Not now.
Бо я не було часу опранатися, треба було хутчэй апинуцца ў іншым свеце. Really do, because if Cortez didn't open a shift, who did? Сама адчыніла. And how will I get home again on my own? Вітаю, Нейревенс. No dream, and I'm guessing this is Mercuria. It smells like a mix between fresh flowers and cow dung. There's some kind of part going on in there. Окей, я не буду коментувати, бо трошки спойлери з другої частки. There's something so soothing and poetic about the way the moonlight is reflected on the clean and clear surface of the water. Так. Темра? Nah. Не пойду туди. I don't Добре. want to walk around in a strange city in the middle of the night wearing nothing but this. Ну, доброго варіанту не шмат. Треба йти у таверну. Що там? Journeyman. The journey Подорожник. Very appropriate, though it really should have been the journey woman. Карчма. Цудоўненька. Што у вас тут мясцовае нешта? Жанчына нейкая? Яшчэ мясцовых? Людзі танцуюць. Цудоўна, весела у вас тут. That looks like a really, really comfortable. Open fires are so enchanting, romantic, and Ёсць у мяне варыянты? Мне атрымліваецца толькі жанчыну. А вось, з ёй паразмаўляць. excuse me. Hello? Hi, hello, do you work here? Do I work here, child? I'm the owner. I own and operate the Journeyman Inn. Oh, I didn't know. Of course you did not, child, but be careful. Others may not be as quick to forgive as I am when you address them disrespectfully. Так, у вас што? Што у вас тут адбываецца? Давайте імя спытаем. Benrima Salmon. I'm the owner and proprietor of this inn. I bought it with money earned through honest trade in the Southlands. Tobacco, wine, slaves. That is where I'm from. The Southlands. Яна спаднёў у зямелі, гэта вельмі важная штука. Зараз раскажу потом пра геаграфію Аркадыі гэтага сусвета. Have you come to meet someone, a handsome young suitor, perchance? No such luck, I'm afraid. I'm here more by accident than anything else. Ah, no accident, April. Fate. Fate delivered you here tonight. You are strong in fate, are you not? Так ось, наконт геаграфіі невялічкая інфармацыя па Аркадыі. Аркадыя падзелена літаральна, яна мае два кантыненты, я так разумею. Паўднёвы і паўночны. Ну, пра іншыя пакуль гаворкі не было, я не памятаю, ці я ведаю нешта больш з таго, што было. Вось, і літаральна яны дзеляцца паміж сабой, нягледзячы на тое, што ёсць розныя краіны, яны называюць адзін аднаго альбо паўднёвыя людзі, альбо людзі з поўдня, альбо людзі з поўначы. Вось яна прыехала, мы зараз знаходзімся ў паўночнай частцы гэтага сусвета. Яна жа гэтая жанчына, якая кіруе гэтай карчмой, яна уладальніца ўвогуле. Яна якраз такі з паўдня, то бок яна пераплыла праз вялікі акіян, праз штармы там вось гэтае ўсё і дабралася сюды. І гандаль паміж двумя кантынентамі ідзе даволі актыўны, але яны вельмі моцна культурна адзін ад аднаго адрозніваюцца. Што там яна спытала, ці моцныя мы ў веры. What do you mean by strong in fate? You shape your own fate, and not the other way around. You are what the dark people call a wave. Цёмныя людзі? I am not only an innkeeper, child. I am a seer, taught by my mother, who was taught by her mother before her. And so it goes back to the dawn of our world, to the dawn of magic. Што, хто такі сіры? Гэта, наколькі памятаю, правідзіцца. What's a seer? A seer is someone who can tell something about people, about events, about the past and the present and the future, just by looking at you. When I look at you, I see. І што ж ти бачиш, калі глядзіш на мяне? What do you see? Most people are drawn along by events, by fate, like a carriage after a horse. But some people know how to steer the horse,
to change paths at will. You are such a person, but there is more. Угу. Яна навучылася, яна з доўгай па тыпу лініі правідзец. Яна можа бачыць нешта ў людзях. І вось яна адразу гаворыць, яна назвала нас хваляй, як называюць, так цёмныя людзі называюць такіх людзей, як я. Ну, як Эйприл Райан. І Эйприл Райан з'яўляецца чалавекам, які можа не толькі проста ісці па таму шляху, які прабіла яе жа лёс, а яна можа яшчэ змяняць свой лёс і кіраваць сваёй будучыняй, уплывае на яе. Tell me more about my future. It is strange. I see many paths, but they are all dark. I cannot tell much except that you are strong. Нават яна бачыць, што ў нас мы моцныя ў нашай веры і мы моцныя ў балансе. You are strong in magic too. У магіі? О, неблага. That can't be right. It's some kind of magic. I don't know anything about magic. You do not have to know about magic to be strong. Мне падабаецца, як яна ігнаруе тое, што мы стаім проста ў адных майтках перад ёй. How to harvest your talents, you will be a strong artisan. Artisan? Where have you been schooled, child? Have you forgotten your lore? My lore? Yeah, well, I haven't really had much use for my lore lately. The artisan is the most powerful of magic users. She is able to shape magic and to use it by force of will alone. An artist can use magic shaped by others, mold it into new magic, new art. A magician, or sorcerer, witch, warlock, can read and write incantations, drawing spells from the power of words. Яна нам мясцовы лор накідывае зараз. Так, дайдзем яшчэ. Potions. He is the least of the four. Anyone with proper education can be an alchemist. The other three require some form of talent for magic. Мяняць лёс, кіраваць будучыняй. Фантазійненька. Так, яно і ёсць. Дык вось, што яна зараз расказала трошкі ў гэтым сусвеце, як працуе магія, скажем так, класіфікацыю магаў. Ёсць артизан, гэта майстар. Майстры гэта людзі, якія могуць ствараць магію, самыя моцныя з усіх, яны могуць фармаваць магію па тыпу цалкам. Самыя моцныя карыстачы магіі, і яны могуць, іх гэта залежыць ад таланта. Па тыпу такія ўзроўні, скажем так, залежыць ад таланта, але зараз мы да гэтага дойдзем. Гэта самае моцнае. Далей пасля гэтага ідуць маляўнічыя, артиsts. Я не ведаю па тыпу, яны могуць браць магію і ствараць на яе базе новую магію, то бок яны могуць пераўтвараць яе. Далей ідуць увогуле чараўнікі, усе розныя там ведзьмары і гэтак далей, усе яны гэта карыстачы магіі, якія ўжо існуе, то бок яны могуць прайзнасіць заклёны нейкія, выкарыстоўваючы свае словы, то бок па тыпу карыстацца існуючай магіяй. І чацвёрты ёсць алхімікі. Алхімікі могуць ствараць зелля і розныя сумесі, такім чынам карыстаючыся магіяй. Вось. І калі алхімікам можа стаць любы чалавек увогуле, калі ў іх будзе дастаткова адукацыі, то папярэднія тры патрабуюць рознага ўзроўня таланту, інакш не атрымаецца. Там народ танчыўся непакой. Так, зараз пытаем на гэты конт. Is there a party going on? Што у вас тут? Is there a child? Do you know? У іх It is the feast of the balance. дажынкі карацей у You've іх. never taken part in the celebration? Баланс карацей у іх Unfortunately, no. I'm святкуюць. not a party person. For as long as I can recall, the feast has lasted 3 whole days and nights, and everyone celebrated openly. Now, this year, there is great concern about the Vanguard and their supporters. So this year, the Feast of the Balance is celebrated inside, behind closed doors, and for one night only. There's still much food and drink. Ёсць трошкі канфлікту ўнутранага зараз з авангардам, які ўплывае на тое сусвеце на гэта. I don't know anybody here. You're
with the Vanguard, are you? No, I'm from somewhere else, far away. So it would seem. Well, if you feel up to it, child, you're welcome to join in the celebration. Thanks. Яны святкуюць баланс, дзень баланса атрымліваецца сёння. І звычайна яны святкуюць 3 дні і 3 ночы, святкуюць баланс у Аркадыі. Пра у Старкі ў нашым сусвеце ніхто нават і пра балансы не чуў то ўвогуле. Таму што гэта, ну, магія, ўсё гэта засталося дзесьці далёка ў гісторыі і проста казкі. Вось, магія знікла. І яны святкуюць звычайна 3 дні і 3 ночы і усім цэлымі гарадамі, і ўсё гэта па тыпу агульнае свята. Але зараз з-за таго, што ёсць канфлікт з авангардам, зараз увогуле па тыпу святкуюць па тыпу за зачыненымі дзвярыма дзесьці там збіраюцца толькі, то бок не настолькі вялікі фестываль атрымліваецца. Вось, і толькі адзін дзень, адну ноч. Чаму вы яго Why do you святкуеце? celebrate the Feast of the Balance? You are a stranger to our customs indeed. The balance. You do know about the balance, do you not? Sure. The balance between magic and science. I know about the balance. The balance of all, child. Everything is in balance, and the Guardian watches over the balance and us. We celebrate the Feast of the Balance to give our thanks to the balance and to the Guardian. If our devotion to the balance falters, if we lose our faith in the Guardian, then we are inviting chaos to destroy us. This is what the Vanguard is doing. Inviting chaos. They are dangerous. Яны святкуюць, каб падтрымаць увогуле, скажем так, эмацыйна падтрымаць ахоўніка. Ахоўнік нагадвае той, хто сачыць за балансам. Ён з'яўляецца як бы прадстаўніком баланса. Гэта чалавек, які змяняецца кожныя 1000 год па тыпу на іншага чалавека. І гэта іх праца па тыпу, жыццёвая праца. На 1000 год яны замыкаюцца ў гэтай вежы баланса і кантралююць баланс паміж сусветамі. Гэта то, куды нам патрэбна патрапіць. І Вангард зараз шукае, як знішчыць баланс, і адна з яго старон уплыва, яны дамовіліся з нейкімі істотамі ў гэтым сусвеце. І хутчэй за ўсё прапанавалі ім, ну, па тыпу палову сусвета. Нешта такое. Можа, нават Меркурію, вось гэта горад, у якім мы знаходзімся зараз у Аркадыі. Нейкая дамова ёсць, існуе. І Вангард шукае шляхі, каб пахіснуць баланс. І адзін з іх гэта упусціць, нягледзячы на тое, што Аркадыя і магія ўвогуле сродак хаоса, але занадта шмат хаоса і увесь баланс будзе знішчаны. Вось, таму тут такая справа, каб Аркадыя ўтрымлівалася ў нейкім сваім такім парадку і не развалілася. І прасцей за ўсё гэта проста пазбавіць баланса Аркадыю. То бок увесь хаос, калі будзе прабівацца ў гэтыя два сусветы, яны будуць прабівацца якраз такі праз гэты сусвет. Так. Што яны робяць, каб знішчыць баланс? And that if we were to use the balance to our advantage, we could return to the old ways, the ways of the ancient Earth, before the divide. Vanguard promised the people power and wealth and happiness, but they intend only destruction and death. Thank you. I am at your service anytime, child. I am afraid I must go take care of my guests. А у вас може адзенне будзе? Хоць нейкая вопратка, Окей. Як яны ўвогуле спрабуюць знішчыць баланс, гэты Вангард? Яны для Аркадыі робяць амаль нічога. Яны спрабуюць... О, вы паглядзіце, які прыгажу. У сэнсе? Хто такі? But there soon will be time for you and I. Time enough to be sure. You are speaking to me, April Ryan. We have spoken. Пряженики. I don't understand what you're... And how do you know my name? Who are you? Have we not met yet?
I was sorry then for confusing you. I will be Abnaxus of the Venar, ambassador to the Ireed Council in Marcuria for a time. I think I would have remembered you if we'd met. Who told you my name? You did. You are saying your name to me, April Ryan. In this moment, you tell me your name. You question why I know your name, and you speak to me the blessings of the balance for my long journey home. Sorry, I really don't know what you're talking about. It is difficult for us too, April Ryan, to understand you. We, the Venar, are not perceiving time like your people. In this moment we are everywhere. In this moment we are nowhere. But there is a veil. Beyond this veil we are not seeing, but you have. You will be seeing. You are seeing. What veil? The veil created in chaos, by chaos, with chaos. It is a dark presence in our future, yes, future. A dark veil which hides the things that have been and will be. What's all this got to do with me? It was late. You were tired. We have talked in the morning when you come to visit me. Now you understand everything. Thank you, April Ryan. The blessings of the balance to you too. Did you just invite me to your home? I will. I did. I invite you to my home, April Ryan. My home was in the Marcuria City Green, and you will find it in the morning, before chaos came. I am explaining everything, and you understood. It seems I've already accepted your invitation, so I guess I don't have a choice. That is what you said. Good night. You will sleep well. Окей. Вельмі дзіўна. Давайте на паузу паставлю, пакуль яшчэ хто-небудзь не вылез і не пачаў са мною размаўляць. Я не скончыў яшчэ ідэю з Авангардам. Дык вось, Авангард нічога цалкам не робіць. Яны упэўніваюць людзей Аркадыі у тым, што зараз тое, які... Ну, яны людзі ў Аркадыі ведаюць значна больш пра Старк, чым Старк ведае пра Аркадыю. Таму што людзі, калі людзі спяць, яны бачаць сны, і ў гэтых снах яны могуць прабівацца толькі скрозь сны. Абодва сусветы звычайна могуць увогуле сутыкацца. І, напрыклад, у Старкі людзі мараць пра Аркадыю, а ў Аркадыі людзі мараць пра Старк. То бок, мы бачым драконаў, магію, гэта ўсё, вельмі дзіўных істот, а яны бачаць развітыя гарады і тэхналогіі. Вось што яны бачаць. І справа ў тым, што Старк наперадзе вельмі далёка перад Аркадай. Далёка адрываецца ўжо ад Аркадыі ў сваём развіцці. І Авангард гэтым карыстаецца. Яны ўпэўніваюць людзей, што увогуле, вось вы тут, мы ў Аркадыі, тут такія ўсе ахвяры, нам трэба усім аб'яднацца і, карацей, выступіць супраць баланса, таму што разрушэнне баланса прывядзе да развіцця Аркадыі. Аркадыя гэта па тыпу... Ну, ўсё дрэнна ў Аркадыі. Нельга тут нічога зрабіць, з магіяй ні халеры не зробіш, а тэхналогіі гэта ўсё. Таму, калі ласка, прыяднайцеся да нас, мы ўсё выправім. Вось такое, што яны абяцаюць, але насамрэч, ну, па тыпу нічога добрага гэта для абодвух сусветаў не зробіць у выніку. Вось, таму што ёсць хаос з вялікай літары Х, які можа прайсці і ўсё раскідаць. І вось гэтая істота, якая прыйшла, ён даволі дзіўна разгаварваў. Зараз ён проста прыйшоў, такі сеў і пачаў нам расказваць нешта вельмі складанае. Справа ў тым, што ён гаворыў бясконца ў розным часе. То бок ён па тыпу гаворыць: я бачыў цябе, сустрэлись мы заўтра. Ну, напрыклад, такое ён выкідвае. Ён не вельмі... Для яго канцэпцыя яны вінары, і канцэпцыя часу для іх трошкі адрозніцца. Яны адначасова ва ўсіх часах адразу. Ён гаворыць сабе, ну, пра сябе гаворыць у шматлікай у множным ліку.
Вось, я не ўпэўнены, я дакладна памятаю, што вінары нешта былі ў другой частцы, але я дэталі ўзгадаць зараз не магу. Вось. Ён сказаў, што карацей, мы дамовіліся, альбо проста прадказанне яго, што мы сустрэнемся заўтра і абмяркуем. Ён завітаў нас, а мы пагадзіліся аб тым, што мы сустрэнемся заўтра з ім паразмаўляем. Вось такая прыкладная справа, так што ён можа нешта распавесці. Ён гаворыць, што ёсць у іх праблема ў вінараў. Яны не бачаць за нейкую нейкі парог, па-за якім не бачна нічога, і хаос хавае рэчы за гэтым, за гэтай лініяй нейкай невядомай. Вось. Паспрабуем зараз з ім, калі заўтра сустрэнемся, паспрабуем яго даведацца больш, што там за такая абнаксус. Блін, знаёмы нейкі персонаж. Падаецца, павінен быць. Што ў нас у дзённіку? О, да халеры. А у нас ёсць варыянты якія? Ён пажадаў нам добрай ночы, а мы можам паспаць так-то ўвогуле, хоць дзе-небудзь? They're definitely happy. Seeing as I don't know the city, it's a very comfortable chair. I really am getting tired. I should find somewhere comfortable to sit down, rest my legs for a few minutes. Давайте у крэсла сядзем, адпачнем. І зараз такая хоп, адчыніла партал, правалілася зноў. Няўжо гэта наш ахоўнік? Я думаю, мы скрозь портал провалимся. А нам же трэба неяк вяртацца да аркады. О, да аркады, да Старка. Sorry, I guess I fell asleep. What time is it? It is morning. We need to clean before we open for breakfast, so I had to wake you. I slept right through the party? It seems so. You did not stir even when everyone was leaving. Oh well, I feel pretty good considering. You look a little pale, but it's nothing a good porridge won't fix. Утульненько у вас тут. The back rooms are both empty. Окей, нікого і нічого нема. Assorted bottles and spices and herbs. Nothing but ashes left of the fire now. They look empty, and after last night's shindig, that's no wonder. Not to sound rude, but I've had my fill of her for the moment. Би таким заняться, покуль я наготую. It's the innkeeper. She looks busy. Not to sound rude, but I've had my fill of her for the moment. На вулицю? Это один варіант, як розумію. Intend to walk about in that outfit, Ну, child? може трошки одіння? It is day, Попратку, but not коли ласка. proper. It's all I have. Come, we will find something more suited to a young lady about the city. Ну, уже неблага. Лепей, чым было. Але ўсё роўна нешта не хапае адзення. Well, it'll have to do for now. You do not have the most womanly of forms, but I'm certain you will fill out in time with the right diet. Thanks. Thank you for the clothes, for everything. You will have time aplenty to thank me while you are cleaning plates and cutlery, child. I'm sorry. Work? Угу, праса, ти Those думала, що? clothes do not come free, child, nor does a night spent sleeping before the fire. I'm not asking much, only for a helping hand in cleaning. All right. Tell me where to start.
You can start carrying in the mugs from the back room. Ну, все, ми зараз працюємо у таверні. Навіщо нам кудись потрібно? Сусвіє там рятувати? You did good work for me today, child. More than was required. Here you are. Some coin to help you out. And keep the clothes. You seem to have grown into them already. Окей, неблаго. Дякую велике. У нас есть грошики мясцовыя. А гэта значыць, што мы можам набыць сабе птушку. Памятаеце птушку? Хто памятае птушку? Excuse me? Yes? Oh, it is you. Паспрабуем потым. Thank you, ma'am. You're welcome, child. А, у нас ніякая размова з ёй няма. I wonder if she's caught anything today. Не халера у вас тут відбувається. Good beast. His hide feels like a turtle's, but softer. Yeah, good boy. Good boy. That's a funny Так, тут ми нічого не square, зробимо. square jaw and broad shoulders. A real farm boy. Quite a sexy one, too. Добра, куди ми можемо у гэтым горадзе пайсці? А, вось нам усё адчынена, дзе мы былі. Мы зараз у гэтай частцы горада. Добра. Рынок. А вось зялёная частка горада. Гэта там, дзе нам сказалі з раніцы сустрэцца. Давайте пойдзем адразу сюды. Угу. It's a flower bed. There's plenty of room for more seeds to be planted in there. Калі гульне можна пачхаць жывёлку, а гэта у гульні плюс 5 балаў. 100% згодны. Там пухнастая чарапаха по типу такого, як я написала. Така That's жывёлка. one mother of a plant. I wonder if it's a carnivore. Добра, дзверы, калі ласка. Можа, адчыніш? Enter, honored guest, and I would have been with you presently. Угу. Ну, там нешта ходзіць групай. Давайте прысядзем, пачакаем яго. У любы момант. Нешта заціх. А вось ён. Be welcomed, stranger, to my abode. Stranger? Don't you remember me? You invited me here. Every moment we meet, and every moment we part. You are both stranger and friend, April Ryan. I'm sorry, but could you try to be a little less obtuse this time? I have a hard time understanding half of what you say. I will beg for your forgiveness, April Ryan. I had a hard time to make myself understood amongst other peoples. I will pull myself into this moment, difficult as it may be, so that we can communicate and so that you may understand. It is important that you understand, April Ryan, very important. Дякую тобі велике, Thanks for Наксус. your hospitality, Только не говорите Obnoxious. мне, что это конец размовы. Goodbye. А, блин, я... Вы... Blessings of the balance to you, April Ryan. And may Я оборвал your розмову. journey have been a long and fruitful one. Не сиходь. Я з тобою ще треба розмовляти. Я навіть не почав. Who Ти are хто you? такий? I am Abnaxus of the Venar, ambassador to the Ireed Council in Marcuria. My people live far from here, and they do rarely visit your kind.
and so I am their sole link to humans and Dolmari. Why is that? I alone among the Venar am able to focus on a particular moment and thread in time, and so to speak with those who flow with time, like you. Угу. Атрымліваецца, давайте, добра, што размовы прыпыняюцца. Ён гаворыць, што ён з вінараў істот, там назву ён накідаў, але буду не ўдакладняць. Дык вось, ён адзін са свайго народу, хто можа з'яўляцца ўвогуле амбасадарам сярод людзей, альбо ўвогуле любых істот, якія адчуваюць час, ну, як мы звычайна яго адчуваем, то бок проста знаходзяцца ў часе і ідуць з ім разам. Яны жа у сваёй асабістасці, яны не могуць увогуле, яны адчуваюць увесь час адначасова, ну, як бы гэта не гучала. Яны аб'ядноўваюць усё разам і бачаць гэта ўсё, ну, па тыпу, усе кавалкі адначасова. І ён адзін з іх, хто у каго ёсць здольнасць увогуле сканцэнтравацца на нейкім кавалку часа і адчуваць час хаця бы прыкладна, якаго адчуваем мы. Вось, таму ён такі асабісты, і таму ён з'яўляецца амбасадарам. І больш ні з кім літаральна з яго віда размаўляць магчымасці няма. Таму што, ну, яны проста не змогуць сканцэнтравацца і даць проста пачаць нармальную размову з табой. Ён адзін, вось, хто хоць і складана, але можа. How do your people perceive time? It is hard to explain. Any moment before this moment and any moment after is the same to me as this one. I have lived already and I am yet to live. Do you understand me? I think so, but how's that possible? Everything is possible, April Ryan. There is magic and there is science, and between the two, everything is possible. Ти можеш Can you бачити see the будучиню. future? To me, every moment is the same. There is no future. I can relate moments you have yet to see, and I can unravel possible threads. But remember, the future I see may not be the one into which you walk. Moments and threads fluctuate, change. I can remember things that have never come to pass, and I have seen things that will never be. Угу. Цікаво. So you can't tell the future. I would see your possible futures, the likely threads among hundreds. If there was not a veil in time, I would. Карацей, як яго працуе, як ён бачыць увогуле ўсё. Ну, як ён успрымае гэты час. Ён бачыць адначасова ўсе свае моманты ў жыцці і свае веды, але гэта моманты ў жыцці з-за таго, што, ну, няма дэтэрмінаванасці ў падзеях, ён бачыць магчымыя варыянты, магчымыя лініі варыянтаў. І калі ён знаходзіцца вось у гэтым моманце і размаўляе з намі, ён можа ведаць штосьці, што з мінулага, якое ніколі не было, і будучыня, якая ніколі не наступіць. Таму што ён бачыць яго ў адным варыянце, так? І то, у якім канкрэтна варыянце знаходзіцца Эйпрыл Райан, ён не ведае, таму ён не можа сказаць ёй, што будзе заўтра, напрыклад. Ён можа сказаць проста, што найбольш верагодна будзе, але для яго ён ведае хоць і ўсе варыянты і ўсе падзеі, але ж ён не можа прадказаць, ну, па тыпу, у якіх канкрэтна з падзей знаходзіцца зараз Эйпрыл Райан, таму размовы становяцца вельмі складанымі. Вось, я не здзіўлены, што для іх істот увогуле складаненька сканцэнтравацца хоць на вось гэтым моманце, у гэтых варыяцыях, каб проста размаўляць нават. Так што ў яго ёсць трошачкі праблема. І яшчэ, ён не можа да канца бачыць варыяцыі нават, таму што ён не бачыць за нейкай цемры у будучыні, ну, па тыпу, у часе увогуле. За гэтай цемры, і гэтую цемра зроблена з хаоса, сам хаос і стварае, таму для яго ёсць чорная пляма, якую ён не можа задзірнуць і ў якой ён не можа існаваць, скажам так. Таму ён не можа, ну, ён спачаў нашу размову, што па тыпу ён распавядзе пра гэтую цемру, і мы потым зразумеем нешта.
What's this veil you keep talking about? Somewhere ahead, in our path, there is a dark veil through which I cannot pass. Past which I cannot see. It is disconcerting to me to be blocked from the moments of my life. How did this veil come to be? It was, no, will be created in chaos, by chaos, to keep the future hidden. All threads converge on a single point here, beyond the veil, and this will happen only once. It is written. Written? Where? In the prophecies. Угу. Окей. Пра цемру не толькі шмат ён дадаў, а яму, я так разумею, усіх іх гэта закранае, усе гэтых істот. Яны не могуць бачыць за гэтую цемру, то бок у цябе как быццам бы забралі бы частку жыцця. Для іх гэта існаванне і ёсць існаванне, знаходзіцца адразу ва ўсіх момантах свайго жыцця. І яны зараз адрэзаны ад гэтай часткі нейкай, таму што хаос часткова з'яўляецца дзесьці ў будучыні. Ён яшчэ нават яно яшчэ не стварыла гэтую цемру, але яна ўжо ўплывае на час, тыпу яно будзе яшчэ зроблена за чагосьці. Ён не можа нават адказаць, таму што вось такая праблема. І ён ведае, што вось у гэты пэўны момант усе варыянты сходзяцца дакладна ў нашым моманце нашай размовы. Усе варыянты дакладна тут адбываюцца, таму і гэта яшчэ ускладняе яго праблему, што ён не ведае калі, па тыпу якім варыянце мы знаходзімся. Вось. Але дакладна гэты момант знаходзіцца ў прароцтвах, то бок у іх народа ёсць яшчэ прароцтвы, якія напісаны, і я так разумею, што для іх это без сумневаў тое, што ў прароцтве тое і адбудзецца. Распавядзі мне пра прароцтвы гэтыя. Words have been written by seers who can discern from all possible threads the threads that are certain to be woven. These words are the prophecies. And what do the prophecies say? Prophecies speak of a time when the balance will falter, weakened by the assault of chaos and its servants. The moment the veil falls is the moment of uncertainty. The balance may stand, the balance may fall. I cannot tell which it will be, and I cannot even see the possibilities, the threads extending from each fork. But the prophecies also speak of a savior, as the prophecies usually do, one who will bring order to chaos, only to release chaos on the innocent, one who will restore the balance, only to finally break it. That doesn't sound like a savior. The word in my tongue is Kanang La. Literally translated, it means the small seed who grew to a tall tree. Ці могуць яны бачыць тыя моманты часу, дзе яны не жывуць? Складана. Ён хутчэй за ўсё бачыць свае моманты часу, але я так разумею, для іх ён гаворыць яшчэ і пра тыя варыянты. Ёсць сярод іх, вось тая жанчына ў таверне, яна з'яўляецца па тыпу правідзіцай. І сярод іх нават вось гэтага народу ёсць свае правіцы. І гэтыя правіцы панапісалі будучыню, карацей, вызначылі прароцтва. Зараз я вяртаюся да ідэі, ці могуць яны бачыць альбо не. І яны гавораць, што прыйдзе нехта, нейкі чалавек, які адначасова ён спыніць хаос, але сам стварыць яго. Ён выратуе баланс, і потым яго каб поўнасцю яго разрушыць. То бок, па тыпу, нешта такое вельмі незразумелае атрымліваецца ў нас нашага персанажа. І вось ён, канкрэтна, ён гаворыць пра тое, што ў іх ёсць месцы, якія проста схаваны гэтым хаосам, і яны не могуць бачыць скрозь іх, ім проста невядомая гэтая частка. Але гэта частка іх жыцця таксама. Вось, там, дзе яны не жывуць, я так разумею, што па тыпу за межамі свайго жыцця не, але вось гэтыя прарокі, і бачаць без розніцы, яны проста бачаць усе магчымасці яшчэ далей.
калі яны яшчэ не нарадзіліся ці ўжо памерлі. Звычайна, вось як я і зразумеў, я до конца не разумею, як яны працуюць, але я раблю высновы на том, што ён гаворыў. Па-за межамі свайго жыцця звычайна яны такога рабіць не могуць. То бок тое, што яны бачаць усе моманты свайго жыцця. Толькі прарокі могуць рабіць гэта яшчэ з рознымі альтэрнатыўнымі варыянтамі розных увогуле падзей. Так. Can I Есть ask you a few пытаннички. questions? Yes. М, Could you tell me a little bit about Трошки о yourself, себе. Alexis? Me? About myself? We, the Venar, are not good at speaking of ourselves. We always know who we are, and so we have no need to tell each other. Well, are you married? Do you have kids? Or perhaps your people don't marry? Yes, we do marry, and we always know who we are to be with, because our future is also our past, and so we also know our children, even though, according to your reckoning, they have yet to be born. My wife was, is, will be the beautiful Abyanda. She lives by the Bay of Fire in the east. She gave birth to our 3 female children, Abratha, Abalexa, Abpalmana. How long has it been since you last saw them? I see them now, April Ryan. Do not forget I perceive time in a different manner from your kind. I have given them your regards. Well, say hi to them for me. Яна спытала просто трошки больш аб ім самім, і ён распавёў, што яны, ну, увогуле, ім складана іх віду увогуле складана расказваць о сабе, бо яны не вельмі гэта ім патрэбна. Ну, па тыпу сярод сваіх. Таму што яны ўсё роўна ведаюць усіх. Ну, па тыпу усіх, з кім яны павінны сустрэцца, ім не трэба зноў даведацца пра гэтага ж персанажа, істоту, бо яны ўжо знаёмы. Ну, па тыпу, яны ўсё жыццё, і ўсе яны так робяць, то бок не патрэбна знаёміцца з ні з кім. Яна проста адсутнасць не існуе. Яны ўжо ведаюць, хто ў іх будзе сябрамі, хто будзе з'яўляцца, вось яна спытала, як яны, ці вы жаніце, па тыпу, вам трэба жаніцца увогуле, у вас святкаванне ёсць, вяселле ёсць. І ён сказаў, што так, ён ведае, што хто яго жонка, і справа ў тым, што, ну, па тыпу, ён не дакладніў, ён сказаў, была, ёсць і будзе яго жонка, вось такая-то, і вось у яго будзе было ёсць 3 дачкі. І справа ў тым, што пакуль мы размаўлялі, ён перадаў ім, з-за таго, што ён, ну, па тыпу, паўсюль знаходзіцца адначасова, ён ужо перадаў вітанкі ад Эйприл Райан да жонцы і дзяцей. Вось такая справа. То бок яны ўжо па тыпу размаўляюць скорозь час вось з імі. Так, ну ж ты прыйшоў сюды ў Маркурыю. I was chosen to be ambassador to Ireed when I showed a talent for seeing the flow of time from one point to the next. I was trained for a long time in locking myself into a single moment to communicate and understand your world. My people do not normally involve themselves with others, but the Veil has forced us to do so. Why don't the Venar want to involve themselves with humans? In the wrong hands, our knowledge is dangerous. To know of the possible fluctuating futures, this can be a weapon to some who flow with time. We cannot interfere with your time. We are not allowed. Who says? The balance. The Guardian. The Guardian watches not only the balance between worlds, but also the balance within. Time is in balance, and if this balance is upset, the Guardian would know. I thought the Guardian was gone. So he is, and that makes it even more crucial to my people that we preserve the balance and not upset it.
Chaos is our enemy, April Ryan, and we do our part to keep it at bay, as do you. Окей. Не ведаю, што тут такога самага важнага вычапіць з таго, што ён гаварыў. Але яны па тыпу ён стаў амбасадарам, таму што яны, ну, ён з рэдкіх, як я ўжо сказаў, з тых рэдкіх, хто можа у іх увогуле сачыць толькі за адной кропкай у часе і перасоўвацца па тыпу ўперад па часу і падтрымліваць размову нават звычайную, то бок, ну, просто па тыпу хаця бы хоць неяк, па нейкім чынам, то бок сачыць за часам па парадку у тым, якім мы спрымаем яго мы. Вось, але яны увогуле звычайна не кантактуюць з людзьмі, і толькі неабходнасць з-за таго, што яны ведаюць пра вось гэтае цемру ў часе, якую яны не бачаць, ім спатрэбілася завесці ўвогуле гэтага амбасадара, каб ён у будучыні мог неяк дапамагчы вырашыць гэтую праблему. Вось, гэта і натхніла іх зрабіць вось так. А так цалкам ім нават нельга размаўляць з людзьмі звычайна. Таму што гэта трошкі разладжвае баланс, і пра гэта можа даведацца ахоўнік, які павінны за гэтым даглядаць, і ён будзе ведаць, таму што гэта парушэнне баланса таксама. Калі людзі, ну, істоты, якія жывуць ў часе, пачынаюць даведвацца аб тым, што можа ў іх быць, аб іх бягучых падзеях, яны могуць выкарыстоўваць гэта як зброю, і вось гэта якраз такі парушае баланс. Ці збіраешся вяртацца да сваіх людзей? Ну, я так разумею, у гэтым існаванні ўвогуле ўжо няма ніякага сэнсу, ён можа існаваць заўсёды з імі. When we pass through the veil to the other side and time yet again opens up, I will return to my people. I look forward to that day. I miss my people, and it is hard to speak with your kind. It makes me tired. I know what you mean. I'm a stranger here too. You will bring us through the veil, April Ryan, and then we can both leave this place and go home. Where is your home, Abnaxis? Across the border mountains and north, to where the forests are evergreen, and where in winter the land turns white. Ну, добра, то бок, калі мы разбярэмся з гэтай праблемай баланса, то ён паедзе дадому, бо сэнсу яму ўжо заставацца тут не будзе. Яны пачнуць бачыць скрозь час. Do you know Father Tobias? Tobias is a faithful servant of the balance, and he is a good man. He leads the sentinel down a narrow path, but he never wavers. We are friends. So, I can trust him? Trust is a concept which often puzzles me. Amongst my people there is never distrust. We always know the truth. But amongst your people, amongst those who flow with time, trust is important, a fragile thing. But yes, I do think Tobias is to be trusted fully. I cannot see beyond the veil, but up to that point there is no thread in which he betrays your trust, April Ryan. Я толькі не памятаю, хто такі отец Табаяс. Шчыра, ён гаворыць, што ён сябар з кімсь нейкім айцом Табаясам, які служыць балансу. Я вось дакладна не памятаю, хто гэта. Хто ў гэтым у свеце Аркадыі? Это альбо той... ну Табаяс. Гэта ж па тыпу той, хто сам падарожнік паміж сусветамі, які праваліўся сюды. Альбо гэта лідар там не царквы мясцовай, а мясцовых ахоўнікаў, сентинелаў. Ці чуў ты пра чалавека, якого клічуць Кортес? Have you heard of a man named Cortez? No, I have not. But that does not mean I do not know him. Names are often fleeting, April Ryan. He's well, some have called him my mentor, others a nutcase. I'm not sure which it is, but I'm leaning towards the former. Your mentor? He is a shifter as well? No, I don't think so. He doesn't shift between Stark and Arcadia. I do not see him in my life, April Ryan. I do not know him. Beyond the veil, perhaps, but not before.
Thanks, Obnaxis. Ну, то бок пра Картеза ён нічога не ведае. Always welcome, April Ryan. Так, я магу задаць табе Can I некалькі ask you a пытанняў. few questions? Доктар, куды глядзіць, мне цікава таксама, Thanks, хутчэй за ўсё, Obnaxis. хутчэй за ўсё доктар быў бы тым, хто парушыў бы гэты ўвесь баланс і раздзяўбаў увесь таймлайн. Мне I патрэбна need some дапамога. help in my quest. Yes, you did. I did? And what did you answer? That I will help you as much as I can, but in the end, I'm on my own. I've heard that one before. Угу. Што ты ведаеш пра драконаў? What do you know about dragons? Мне трэба ведаць як мага больш пра I іх. do not know much about the kin, but I do know a little. Perhaps it will help you, perhaps not. The Dryak kin came to this world a very, very long time ago. Before the dawn of man, before the divide. The Venar had yet to learn to be outside time, and there were few other peoples on Earth. The kin played an important part in the divide, in separating magic from science, and in the founding of the Fathers, the Sentinel, to watch over the balance. It is said that after the divide of the 4 Dryak kin that came to Earth, 2 went to Stark, and 2 to Arcadia. But that was a long time ago, 12,000 of your years. I do not know what has become of them since. Угу. Окей. Для тых, хто не ведае і не можа прапусціў папярэднія стрымы, зараз ідзе размова, мы размаўляем увогуле з істотай, якая існуе па-за часам. Ён адразу бачыць і мінулае, і будучыню. І ён можа нам трошкі даць інфармацыі аб гісторыі гэтага сусвета. Справа ў чым? Ёсць такая істота тут, як цмокі, альбо драконы, альбо драйк-кін, як іх называю, назва арыгінальная ўвогуле, ну, тут у гэтым сусвеце, у гэтай гульне. Дык вось, драйкіны — гэта істоты, якія прыбылі на нашу планету вельмі даўно, вельмі даўно, там невядома, наколькі старажытныя яны знаходзяцца тут. Яны падарожнікі з іншага сусвета, іх сусвет быў знішчаны хаосам. І яны збеглі з яго і пасяліліся тут, у іх ёсць магчымасць жыць вельмі доўга. Усяго іх 4. 2, ну, яны былі тыя, хто дапамаглі людзям заснаваць баланс, падзяліць нашу планету на 2, Старк і Аркадыю, такім чынам стварыўшы 2 паралельных сусвета, адзін з навукай, другой з магіяй. І яны дапамаглі вось, ну, па тыпу ўсё гэта арганізаваць для таго, каб абараніць наш сусвет ад таго, што адбылося ў іх сусвеце. У іх сусвеце гэта знішчыла ўсё, ну, па тыпу ўсё існаванне іх. Вось, яны робяць гэта па тыпу для сябе і для нас, такая справа. Дзе я магу знайсці іх? You don't know where I may find these Dryak kin? No, the white of the Dryak kin, the mother, has, according to legend, been sighted. The tale of the silver spear of Gorimon speaks of the mother and her child. Though I think this is but a tale, and far from the truth. The story is called The Silver Spear of Gorimon? Yes, unfortunately I do not have this book myself, and I do not know of anyone who does. Ёсць гісторыя срэбраная дзіда, як яна сказала, Гарымона. І ў ёй узгадваецца маці, белы дракон, белы цмок, які дзесьці знаходзіцца. Маці, the mother, узгадвалася таксама пры размове Картеза, там са святаром, калі яны стаялі ў царкве, і ён узгадваў, што па тыпу, ну, маці там таксама шукае нейкія шляхі. Дагэтуль яна не, ну, кантэкста не было, я нават не ведаў, што за маці. Вось зараз трошкі больш зразумела. Што наконт другога? What about the other dragon, the other Dryak kin? Of the Dryak kin, I only know of the mother, the white of the kin, although I have heard tell of a god who fell from the sky into the ocean a great long time ago. But this may also be just a tale.
які гук з'явіўся. Дык вось. Тут дзеды зноўку мядзведь. Наконт гэтага. Для тых, хто не ведае, у мяне ёсць YouTube канал. Давайте я, можа, спасылачку вам яшчэ закіну. І на ім выйшла новая нарэзка па The Long Dark. Зараз я вам закіну яе. Вось, каму цікава, можете паглядзець. Зараз дзе яна? У мяне тут пад рукою была дзесьці. Так. Во, ёсць. Можна карыстацца. Можна паглядзець. Вось. Калі вам гэта будзе цікава. Праца над новымі бязглуздзіцамі ўжо ў працэсе. І я думаю, розніца будзе трошкі менш, чым паміж папярэднімі, ну, вось гэта было адрывам. Але зараз не той, каб шмат часу, таму тут атрымліваецца так, што робіцца як робіцца. За недахопу часу не атрымліваецца рабіць гэта хутчэй. Так, ён сказаў нам зараз яшчэ адну гісторыю. Ён не ведае пра другіх цмокаў, але ён чуў пра цмока, які нейкага бажаство, якое упала з нябёс у ваду. І дакладна ён думае, што гэта проста гісторыя. Ён ведае толькі пра аднаго з цмокаў. What else do you know about this god who fell from the sky? Only what I have told you. Someone with greater knowledge of the ocean and the creatures that live beneath its surface may be able to Мне tell падаецца, you мне more. трэба ісці ў докі і спытаць пра гэтую гісторыю. Так, а ты ведаеш нешта пра дыск каменны, які працуе як ключ? Have you heard of a disc that works as a key to the Guardian's realm? Yes, but very little. It has been spoken of in the Ireed Council only recently. Brought to attention by the Tyran ambassador. He wished to know where it is kept. And what was the answer? No one at the council knows or admitted to knowing, and the ambassador was asked to speak with the Sentinel, which he is unlikely to concede to. The Tyran are allied with the Vanguard, and so are in political and ideological opposition with the Sentinel. I know Vestrum Tobias. He would Ну not вось, speak a word Вестром if Табаяс, the гэта якраз Tyran такі адзін nor сентынелаў, the ён Vanguard. у царкве знаходзіцца. Not unless it was to challenge their philosophies. Вось, і ён якраз такі абаронца баланса. Там якая справа? Пра дыск нічога ён дакладна не ведае, і нават не так даўно Тайраны, гэта вось якраз такі такая фракцыя, якая аб'ядналася з Вангардам. Яны шукаюць, дзе знаходзіцца гэты дыск. У гэтым сусвеце таксама. І пра дыск нічога не вядома, але мы можам у Табаяса самі спытаць. Таму ты не ведаеш. Тут трэба, у гэтай гульні трэба пераспытваць кожнае пытанне, нават нягледзячы на тое, што мы ўжо яго задавалі. Ты не ведаеш, дзе знайсці дыск. So you don't know where I can find the disc? No. Вось, Ask ён зараз сказаў, Vestrum Tobias. спытай з Табаяса. Ці ведаеш ты нешта пра разрыв, які вядзе Do you know anything about a rift leading to the Guardian's realm? да вежы? I have heard Ахоўніка. speak of such a thing. I believe it was where the tower was built and the divide created. When the earth was one, it might still be open. Any idea where it is? I am afraid the Venar were never very involved in the affairs of the Sentinel, nor took any part in the divide except to agree to the necessity of it. We had little choice but to concede. We are a magical people. We need the balance, because we could not survive without magic. Окей, невядома, нам трэба знайсці месца, куды гэты ключ яшчэ выкарыстаць, і мы пра гэта месца таксама не ведаем. Нейкае месца, дзе створан быў баланс, тая самая першапачатковая вежа, скажем так. Як змагацца з How would I хаосам? go about fighting chaos? You cannot fight chaos. It is not so simple.
To oppose chaos, one must return order to that which has been affected by chaos, and thus reduce its powers. But this is not something everyone can do. Only those ordained by the balance can embark on such a dangerous task and survive. Так, як бароцца з хаосам, зрабіць, упарадкаваць тое, што хаос разбурыў. Ну, вось увесь наш адказ. That's about it for now. I am glad I could be of assistance, April Ryan. Ну, пайшлі тады да Вестрама Табайса. I'll talk to you later, Abnaxis. Blessings of the balance on your journey, April Ryan. Ідзем да яго. Ну, ось. Так. На рынку. Веструн Табая знаходзіцца ў велізарнай вежы, зараз да якой мы бежым. Мы сюды тэлепартаваліся, трапілі ў гэты сусвет якраз такі праз гэтую вежу. Вось он. Мужик, ёсць размова. Дзе Good дыск? morning, Tobias. Why, it's April, my friend from Stark. Have you come to visit us again? So it appears. I didn't exactly come here by choice this time, though. Oh? How so, if I may ask? In a weird and twisted way, it's nothing out of what's become the substitute for ordinary in my life. One second I was in my room in Newport. The next, I was in a dark alley in Marcuria. You must have opened a shift while you were sleeping. Good. This means you are learning to harness your magic. Yeah, I guess, except I don't think I'll be able to get back home again. And this time, my mentor, Cortez, has no idea that I'm here. Ah, but I'm sure you will find a way to channel and control your power soon. In the meantime, is there anything Ён I can супакоіў. do to help? Справа ў тым, што, як яна сказала, мы сюды трапілі ў гэты раз не зусім чакана. Ну, ў гэты раз мы трапілі ў Аркадыю не таму, што нам далі выбар і за намі нехта даглядаць будзе, як нам вяртацца. У гэты раз мы самі сабе адчынілі партал, калі мы гэтага не чакалі, трапілі ў яго. І зараз адзіны варыянт, як нам перабрацца назад, гэта стварыць зноў партал, які мы не ведаем, як, ствараць-то. І ніхто не можа нас гэтаму навучыць. Так. Ну, ён, хутчэй за ўсё, не ведае, як перасоўваць, таму што ён літаральна гэтым не займаецца. У папярэдні раз ён сказаў, ну, хер яго ведае, сама разбірайся. Давайте спрабуем сабраць ад яго як мага больш інфармацыі. Трэба даведацца пра драконаў, якія знаходзяцца ў Аркадыі, трэба даведацца пра ўваход, як трапіць у вежу. Так, і нам трэба знайсці дыск. Для стварэння парталу мы павінны быць у майтках. Магчыма, гэта абавязкова. Дыск. Дзе ты? The disk that is the key? Yes, it is needed. It might even restore balance, provided the new Guardian accompanies it to the tower, of course. But you wish to find the disk yourself? I have to. Cliché or not, it's our only hope. You do this often, then? You know, save worlds? It's an expression. Heroism in my world is more of a cliché than anything else. I do not understand. But then I am merely a servant of the balance, while you are more. But yes, the disk. As I told you once before, when the Earth was divided, and the realm of the Guardian created, a disk was forged in the Well of Making. The disk was to serve two purposes, as a key to the Tower of Balance should it become necessary to enter it in the Guardian's absence, and as a replacement for the disk that is already in the tower should it be broken. The tower is now abandoned and locked, and the old disk shattered. I do think the time is right for the second disk to be brought forward and used. Я неяк прапусціў, калі ён нам папярэдні раз распавядаў.
гэты момант, тое што дыскаў насамрэч 2. Адзін з дыскаў быў знішчаны ўжо, то бок для нас ён не вельмі актуальны, але ён існаваў і з ім ахоўнік сам уваходзіць. У гэты жа раз ахоўнік неяк скончыў сваё існаванне, я так разумею, не зусім звычайны, дыск быў разбураны. Нам жа трэба здабыць, і ў іх быў запасны дыск на выпадак, калі такое можа адбыцца. Калі няма ахоўніка, альбо калі нешта прыйсці падмесці падлогу, я не ведаю, у гэтай вежы. Вось, і гэта дадатковы дыск, вось зараз і яшчэ яго трэба выпытаць, дзе ён дакладна знаходзіцца. Where is the disc now? At first, more than 12,000 years ago, it was kept in the open, at the Sentinel Enclave outside Marcuria. However, when thieves attempted to make away with the disc, it was taken away. Why? So that the 4 parts of the disc could be divided amongst 4 of the magical people of Arcadia, people who would have nothing to gain from the balance being compromised. Дыск падзялілі ў Аркадыі, знаходзіўся гэты дыск, і ён быў падзелены на 4 часткі. Яго спрабавалі скрасці, і яны вырашылі, што лепей падзяліць яго на 4 часткі, каб яго ніхто не паспрабаваў скрасці зноў. І кавалкі былі адданы 4 людзям, якія, скажем так, ад таго, што баланс будзе разбураны, яны пацерпяць больш, чым астатнія, па тыпу людзей з дастатковай сілай, і для якіх знішчэнне баланса гэта праблема, таму яны будуць трымаць іх у бяспецы. І каму яны былі пераданы? This I cannot tell you. I am not sure anyone remembers now. But it would be in the scriptures, I am certain. Я сам не памятаю. The scriptures of the balance. There are 13 of them. 13 is a strong number, rich in tradition, and did you know the Ireed High Council consists of 13 ministers? No, of course you don't. 13 was also the number of the fathers who begat the Sentinel and who built the Tower of Balance. Окей. Ёсць нейкія скруткі, у якіх ёсць можа быць інфармацыя, каму іх аддалі, і ніхто аб гэтым не памятае. Дзе мне іх знайсці? Where can I find the scriptures of the balance? Pay a visit to the Sentinel Enclave, located outside the city to the east. The great library of the Enclave contains every book ever written by an Arcadian minstrel, and most others as well. Speak with Minstrom Yerin, the keeper of books. Tell him I sent you. Добра, прыйсці у мясцовую бібліятэку, паразмаўляць з чалавекам, нам ужо сказалі, што з ім можна паразмаўляць, ён дасць нам гэтыя запісы. Добра. Дзе знайсці ўваход? There is one. You are right in that, but where I would not venture to guess. In the past, when the time came for the Guardian to step down and another to take his or her place, the Guardian opened a gateway wherever it was needed. A Guardian, still in full control of the balance, can invite anyone in and let anyone out. But with the Guardian gone, the only way in would be the point where the divide was first created, where the tower was built. Isn't that location written down somewhere? Remember that this was done on the old Earth before the divide. After the divide, after the creation of Stark and Arcadia, places were shifted about. This entrance may not even be on the ground anymore. What do you mean? It could be up there, in the sky, or far below us, through the crust of the earth into the molten depths below. I cannot say, and I do not know anyone who could. То бок дагэтуль прызыў Гардыяна, замена Гардыяна адбывалася такім чынам. Адзін пакідае і адчыняе праход да наступнага. То бок ён, баланс можа, карыстаючыся сілай баланса, яно можа гэтым карыстацца і па сутнасці, перадаваць смену. І гэта так і адбывалася дагэтуль. Але ёсць запасны праход. Гэта месца, дзе былі калісьці створаны, сама вежа баланса была створана, і зямля наша была падзелена на 2. На Аркадыю і Старк.
Дык вось справа ў тым, што невядома з-за таго, што падзел быў вельмі даўно і ён яшчэ па тыпу вельмі гэта па тыпу і розныя сусветы ўсё ж такі. Таму невядома, дзе гэты ўваход. Уваход можа знаходзіцца дзе заўгодна. Па тыпу ў любой частцы сусвета, у небёсах, пад зямлёю. Няма такога фізічнага дакладнага становішча, дзе яны могуць сказаць, што гэта адбылося. Так. І як можна знайсці яго, калі ён ёсць? Perhaps with careful investigation of the old texts, histories of Arcadia, of the Divide, the scriptures. I do not know, April, but it cannot hurt to look. Again, you will find these texts at the Sentinel. Знову ту ж саму бібліятэку трэба ісці, каб такую інфармацію знайсці. Добра, дзе драконы? Need to locate the two dragons that reside in Arcadia. The Drykin? What's the difference? Dragons is a word from your world. The kin are not what they have become in your legends and fairy tales. But they're real, aren't they? Oh, as real as you and me, April. And old. They have been here since before our time. As you probably remember, the kin were instrumental in the Divide, saving mankind from a terrible end. But I know so little. Only what I can remember from my studies when I was a minstrel at the Enclave. А можна больше інфармації, кай ласка? How can I get more information on the Drykin? Books, daughter, books. The wisdom of the ages. There is one tome you should study, called The Secrets of the Drykin, by Minstrom Elniak. It is old but informative, and it captures the imagination. Where can I find this book? Again, you will find these Усё ў одном at the месцы, Sentinel усё ў Enclave. кніжках. Speak with Minstrom Yerin. Кніжачки мне, кай Thank ласка. you, Tobias. Good to know I could help you, April. Так, мне падаецца, яшчэ трэба праверыць два месцы. Гэта паспрабаваць дамовіцца у парту паразмаўляць наконт бога, які ўпаў у ваду, бо яны могуць ведаць нешта. Хоць нейкую гісторыю. І потым яшчэ вось тут. А давайте вось зараз падыдзем, паспрабуем трошки выйграць. Вітаю. Можна у тебе, кай ласка? Оп. Чаму я не даставіў мапы? Ну, так, здарылася. I wasn't around, sorry. Well, there are more maps to be delivered, and my customers are getting very impatient. Did you deliver the map to the Rolling Man? Yes, sir. All right, let me see your signature, and I'll give you your next delivery. Ага, його є пропонова для достави. Ну добре, чому ні? Я просто мім проходив. На, тримай. Новий спис. Ми на його трошки працюємо. Мапи доставляємо. Weren't you supposed to make a delivery to the Rolling Man? Yes, I was. Then what in the deepest, darkest recesses of Mount Tierney are you doing here? Get to it and remember to get his signature. Блін, я що, не испытав його підпис? Алера. Ну давайте побегли уже, раз такая справа, у нас есть знакомый в этом городе, який прибув сам у эту сосвет вельми давно. І он подорожнічав сюди 10 стагоддзей, я не памятаю докладно. Вось он, Брайан Вестхаус. І мені потрібен твоя подпись. Ми тобі мапу доставили? Доставили. Подпись, киоска. Блін, порозмовляти з ним. Вон он здивится, что мы снова тут опынулись. Hi there, Mr. Westhouse. I'm back. My word. What on earth possessed you to return to this god-forsaken place? You were lucky to escape the first time, but now you're really pushing it. It's not that bad a place, or else you wouldn't stay here. Besides, this time I didn't exactly come here by choice. I stay here because I'm a true masochist, Miss Ryan. And who forced you to come? Was it Cortez? He doesn't even know I'm here, unfortunately. No, I think I had some kind of
accident with my so-called powers. I shifted in my underwear. No, ha! Isn't that the way it is, though? We always cross the rift at the most inopportune times. Care for a drink? Oh, no, that's right. You, don't. Так. Thanks, Może... Mr. Westhouse. Albo pytanie mu zdać. Aha, i on może wiedzieć nešto про Мора. Homesick and you feel like talking to a fellow alien. Давайте jeszcze raz. Ласка, Would you pytanie mind есть? helping me with a few questions? I've nothing better to do, so shoot. Wiedziesz nešto про Do you know драконов? anything about dragons? I try to stay out of the affairs of the kin these days. What precisely do you wish to know about them? О, так он про их nešto ведає. There are 2 dragons in Arcadia, and I'm trying to locate them. Yeah, I've heard that tale myself, but no, I don't know anything about it. You'd be better off speaking with the Sentinel Minstrom. After all, religion is their specialty, not mine. Угу. Чув історію о богі, який упав з Did you небес? ever hear a story about a god who fell from the sky? Stories aren't my thing, April. You should visit a library. I'm sure you'll find some stories in the books. Окей, і он сам мене накерував у Sentinel бібліотеку. library somewhere near the city. I've also heard rumor of a people with wings who do nothing but observe and record history through stories. But I don't know if that's all it is. A rumor. Still, if you're looking for stories, it may be wise to check it out and see if you can find them. Так, нечто про I'm диск. looking for a disc that will open up the Guardian's realm. That's religion, Miss Ryan. And the only things I worship are whiskey, a good cigar, and a nice long... Anyway, don't ask me about all that balance mumbo-jumbo. Окей. Ён распавёў нешта пра істот, якія з крыламі лётаюць і запісваюць падзеі, ну, па тыпу гісторыкаў. Але гэта толькі, ну, чуткі. Як ён говорил. Ну, ён гэта хутчэй за ўсё чуткі. Але гэта можа быць карысным. Ты ведаеш уваход Would you be дзе-небудзь? able to tell me where I could look for the entrance to the Guardian's realm? In Tobias's pants, if he had his wish, I'm sure. No, I'm sorry. I don't know anything about the Guardians, balance, Sentinel, or gardening. Now, if you're interested in bullfighting, I could talk all night. Угу. Bullfighting's a horrible act of cruelty to animals, and not much of a sport at all. I'll just forget you said that, Miss Ryan. If there... You'll be happy to hear then that they abolished bullfighting hundreds of years ago. Damn. Так. Что ты можешь рассказать про летающих What людей? did you say about the flying people? They're supposed to be great storytellers, and they've been observing this world for a very long time. But it could only be a rumor. Угу. Добре, нічого докладно про їх не ведаємо. Let's Thanks, Mr. always Так, давайте дадим ему на подпись, раз уж такая справа. Sign this, please. It's just to confirm that I made the delivery. certainly. Добре, ён подпісаў. Давайте вяртаем гэта назад. Ну, раз уж мы тут мимо, усе такія. Глядзі, што ёсць. Трымай. Here's your next delivery, a map of the Northlands to a Tun Layak staying at the Journeyman Inn. And be quick about it. She's been waiting since the day before yesterday. Добра, дастава мапы паўднёвых зямель. Пушачка. It's a talking bird. Добра.
Тут ми нічого. Давайте поспробуємо. У нас зараз викрадуть наші гроші, але я ждаю на це поглядіти. Поспробуємо зараз. Here's my coin. Now, how do I play? I place one cup on top of your coin like so. Then I shuffle them like so. You guess which cup hides your coin. If you get it right, you win another coin. 3 in a row, and you win a prize. Ага. Але ж я не упевнений, під якою було. Ну, давайте праве. This one, for sure. Looks like you've got the wrong cup. It happens. A 1 in 3 chance, you know. But with coin in your pocket, you can always try again. Окей. Поспробували. Talk. Може він мені що підкаже. Андермапами. Delivery to by the Окей, добре, він не вельми жадає розмовляти. Зараз зробимо, може, поїдемо у порт, порозмовляємо там. Потім зробимо доставу мапу і вже тоді поїдемо у бібліотеку. Так, альбо старі Blue fire. десь там, на Малому Пірсі. Він може відати ніяку історію. Ось ти. Hello again, old man. It be you. Що розкажеш? Як справи? Як вода? Як твій куфор? О, блін, він... Ну, давайте про історію. Sure, sweetie, I be. Ось. Have you heard a story about a god who fell from the sky into the sea? Aye, that I be having. Although that be a story of man-eating mermen who ravaged the sea of songs, swallowing sailors whole and spitting their bones out to dry. Are you sure you be up for hearing such a cruel tale? I've heard worse. Ye be a tough little lady, be you not? All right. Well, like I be telling yous, the Sea of Song surrounding the island kingdom of Gien be a treacherous sea where countless vessels have disappeared without a trace. Now, this be near 30 long winters ago, mind, during me second term as captain of the trader Lucky Lady. We've been crossing the Sea of Songs for 2 seasons, and we'd yet to be seeing any sign of the dreaded bloodthirsty mermen who lurk in the waters off the Guyenne coast. That night we be laying still with our sails down, awaiting the wind to pick up and carry us north to Mercuria, when we be hearing a frightful scream a-coming from the port side of the Lady Luck. I be the first to rush over on account of me having me arm down the apple barrel. We just been to Arras to pick up 100 barrels of sweet Guyenne apples. And as luck would have it, I be there just in time to witness Sally Barney's horrible fate. He be in the water, screaming and waving his arms, and the water around him be red as a midwife's arms after a grueling birth. I get the picture. Go on. Then I be seeing, I glimpse a large, shiny, sleek body be pulling Sally down and swallow him whole. It be the mermen come to claim the body of the sailor who dare cross their sea. Are you sure it wasn't a shark? What? Big fish with sharp teeth and dead black eyes and a large triangular fin on top? Ye mean a black-eyed snapjaw? I guess it could have been, but it be no snapjaw. It be the dreaded merman of the Sea of Songs. Where does the sea god fit into all of this? Aye, I be coming to that. You see, the bloodthirsty merman
be not only happy with cannibalizing sailors, but they be sacrificing their own to their dark old sea god. Знову ён да халеры розказвае, я потім Unless the mermen основний are сенс передам. human, they wouldn't really be cannibals if they ate humans. Blood sacrifices to their dreaded god who lives on the bottom of the sea. Aye, that be the truth of the mermen, fierce and bloodthirsty cannibals of the Sea of Songs. Thanks. Good story. Aye. Угу. Так, знову ту історію нам не треба чути. Aye, he tell me See you later. if I А ён... Я не буду ўсе абароты тыя гісторыі, я толькі асноўную сутнасць перадам. Ён расказваў пра падарожжа тых самых, пра то, як яны падарожнічалі і трапілі... Ой, ё-моё, што тут такое? Добра, цікава. Яны падарожнічалі скрозь мора песен, і там адразу адбылося некалькі падзей. Ён увогуле гаворыць, што бог, які ўпаў на, з нябёсаў, гэта бог мясцовых па тыпу, русалак, мермен, мужчынскі варыянт. Карацей, русалы. І вось яны ўцягнулі, карацей, аднаго з іх каманды на дно, забілі яго, і прынеслі як бы так апісаць, у ахвяру свайму кроваваму божеству, якое, хутчэй за ўсё, тут ён не звязвае гэтыя дзве ідэі, але ён так распавядае, што магчымасць гэтага такая вельмі маленькая. Ты чуў пра іх, пра гэтых русалаў? Did you ever hear of the mermen of the Sea of Songs? You mean the bloodthirsty cannibal mermen? Ён нейтральна паўтарае тыя ж словы, што і гэты стары. Never heard of him. Ніколі не чуў. Ты дакладна ўпэўнены, што ты не крыважэрных, як ён там поўнасцю апісвае, крыважэрных канібалаў русалаў з мора песен? Are you sure you've never heard of the mermen of the Sea of Songs? Be quiet. Shh. Not so loud. What's up with the shushing? Legend says that if you speak openly of the bloodthirsty cannibal mermen of the Sea of Songs, they will hunt you down until they've caught you and devoured you. And you believe this legend? No, I'm just trying to scare you off. Do you know Okay, anything about нічым the ён не god that fell дапамог. from the sky into the sea? Of course. You find fallen gods most everywhere these days. They're an air and a hand. Really? No, of course not. There are no fallen gods in the sea. It wouldn't make much sense, would it? If the sea was full of gods just lying about the seabed. So you've never heard of such a thing happening? Now you got it. Bye. Ён не вельмі дапаможны ў гэтым сэнсе. Інфармацыі з яго амаль ніякай. Так, не сюды. Дзе там? На пірс, калі ласка. Пайшлі тады. Не вельмі шмат інфармацыі, трошкі даведаліся, але у дакладнасці ніякай. Зараз зробім доставу нашай мапы. Якая у нас з сабою. Так, кому мы яе павінны? Не табе, не табе. Хто павінны атрымаць мапу? Не ты? А хто? It's a map of the Northlands. I'm supposed to deliver this to, Tonlyak, staying at the Journeyman Inn.
Тунлайк. А, ён по типу жыве ў гэтай таверне, у карчме. Excuse me? Yes? Oh, I'm looking for a Шукаю guest of yours. Тунлайка. the sailor? She is looking for work today, I'm afraid. With most of the ships moored to the docks for balance knows how long, it is difficult for sailors to find work. Угу. Do you know when І коли її Turnlaek is чекать? expected back? I could not tell you, child, but from what I know of the ships in harbor, she will not find one that needs a navigator anytime soon. Добре. Я на навігатор, Тунлайк, і невідомо, коли яна буде назад. Знову доки тады можу пераспытаць, раз уж такая справа. Ты ведаеш, дзе Тунлайк? Hello. Bye. Ага, окей. Нічого корисного. Ты так само не з'явілася ад гэтага. Ну і тут няма нічога. Добра. Ну, нікога такога падобнага не бачна. Не бачна. Ну, добра, тады пайшлі ўжо. Раз такая справа, ідзем у... куды нам? У бібліятэку тады, у Анклаў. Ну так. Тушку мы выйграць не зможам, пакуль не прыдумаем як. Ну, тады даставы трэба рабіць гэтых мап. Адразу шукаем нейкую каменная сцяна, якую можна глядзець. Some kind of sandstone, very malleable, but also very vulnerable to the elements. These cliffs probably have huge, naturally formed caves and tunnels. Окей, гэта не дапамагае. It's a stone dragon gazing down into the center of the dome like it's guarding the entrance. It's a magnificent piece of work. Каменны дракон, які глядзіць унутр. Кола нейкае. It's a circular hollow about 20 centimeters across and about 5 centimeters deep. Не дапамагае, што мы павінны рабіць? The dragon's mouth is pointing straight down at the middle of the floor. It's a circular... Што ў нас ёсць? Што можа падысці сюды? Да нічога. It's a small recess about the size of my fist with a thin duct extending from the recess to the circular hollow in the middle of the floor. There are 3 others just like it, arranged with equal distance to each other in a circle and all connected via a duct to the center of the floor. Адзін у цэнтры, 4 па баках. І цмок, які глядзіць уніз. А што мне з гэтым рабіць? А, вось уніз можна прайсці. Вось. Блін, мог бы не заўважыць, я ўжо думаў усё. Святар. Вот можна яшчэ пробегчыся. Святар, скажы мне што-небудзь. Блин, нечто голосно. Volume 6 of the complete annotated history of the Northlands, have you? I could have sworn it was here yesterday. Sorry, no. I guess someone else must have taken it. I try to tell them to write down what they borrow on the list, but they never listen. Only last week I spent 3 hours searching the entire enclave for the second scripture of the balance, the scripture of song, before I realized that Vestrum Tobias was studying it back in the city. Now, such incidents could be avoided if only, and this applies to you too, young lady,
people would sign out the books they borrow when they borrow them and sign them back in when they're done. Such a simple procedure. It shouldn't take more than a few seconds to jot down your name and the name of the book you borrow. It makes my job so much easier. Now, which book did you want me to find for you? Так. Ён нічога зараз карыснага не распавёў, ён проста незадаволены, што і тут у любы можа зайсці, узяць любую кнігу, атрымліваецца. І, ну, ніхто да гэтым нармальна даглядаць не будзе, яму прыходзіцца шукаць гэтыя кнігі потым. Are you Minstrom Yaren? Yes, of course. What a silly question. How would I know? I don't know you. I am Minstrom Yeren, keeper of the great library of Marcuria. In fact, this is the greatest library of all the Northlands. Такая крутая бібліятэка, у вас няма каму даглядаць за кнігамі. Of the entire world. Although they say the dark people have a library as big, if not bigger, than this one. But of course, we're not allowed. Знову гэтыя цёмныя людзі, невядомыя хто. Have you been there? I don't think... What a silly question. Of course you haven't. You're not of the dark people, are you? You don't look like any dark people I've ever seen, so I can't see how you could possibly... Ти не вельмі дапамагаеш, мужик. Now, where did Volume 6 disappear to? Так, мне трэба з тобой паразмаўляць. Табай сказаў, што ты можаш дапамагчы мне. Tobias? Vestrum Tobias? I haven't seen him for... Well, he was in last week, but before that it must have been days at least. How is he? Still eating enough for 2 mules? I must tell you of this funny story I heard the other day, of how Vestrum Tobias eats enough for a table full of Minstrom. Or was it one Elguan? Although the Elguan don't, as a rule, eat very much at all. Did you know that the Elguan can Вельмі бескарысная інфармацыя. for days' journey away? Amazing, amazing creatures, perfectly suited for life in the desert. The balance provides, that's for certain. The balance provides. Так. А ён амаль бясконца расказвае гісторыі, якія нам нахрен не патрэбныя, але вось. Так, мне калянска, мне патрэбна 3 кнігі. Vestrum Tobias recommended that I look at some books. Books is what we do best here at the Enclave, that is for certain. Which book would you like to see? Мне патрэбна адразу шмат чаго. О, нават яшчэ і... Так, старыя казкі. Гісторыя Маркурыі. Срэбраная дзіда Гарымона нам таксама патрэбна. І таксама, ну, не ведаю, якую кнігу. Ну, давайте дакладна, якія мы зараз шукаем. Так. Давайте пачнем з срэбранай дзіды. I'm looking for a story called The Silver Spear of Gorimon. Yes, a fanciful tale if I ever saw one, but a charming one. Did you know that I'm often paid visit by adventurers wishing to read everything available on the spear so that they too could set out on their foolish quests? Yeah, don't you just hate those adventurers? Well, they pay for my bread, milk, and butter with their contributions to the coffers, so I shouldn't be too critical of them. But they care not about the books. They care only about what the books can give them. I care. About the books, really. I can tell. So, the Silver Spear of Gorimon, then? Ага, ён там даглядае. Я думаю, нормально ён так часу мы патрацім, пакуль ён будзе расказваць кожную кнігу. Ага, я зразумеў. Find something of interest. I'll leave it here for you to read. Книга.
Так, срэбрная... Я зараз хутенька буду гэта чытаць, бо перакладаць усё займе пэўны час. Угу. Срэбраная дзіда была выкавана, каб забіць белага цмока. Угу. Цікава. Больш за тое, ён жадаў атрымаць дзіця белага дракона, белага цмока, для таго ж, каб ажаніцца на ёй, але белы дракон адмовіла яму. А вось белы дракон гэта маці. Вось. І таму ён раззлаваўся. Паспытаў некага чараўніка Аоса, каб даведацца, як забіць аднаго з драйкінаў. Ён сказаў, што трэба знайсці белае срэбра з гары Тэрэней, самую наймацнейшую субстанцыю Аркадыі, і як яго можна выкаваць магіяй, каб забіць нават аднаго з кінаў. Срэбранога мядзведзя забіць. Так, прыкладна так. Так, Парэх адправіўся сваёй арміяй на поўнач праз акіян, і каб прынесці дастаткова белага срэбра. Яны выкавалі. Але каб перад тым, як гэта дзіда можа забіць аднаго з кінаў, яе трэба вымыць у крыві. Парэх, ну, гэты злобны мужик, ён у выніку адсек галаву і кавалю, які зрабіў меч, і тым салдатам, якія адправіліся за белым срэбрам. Ён зрабіў месца, ну, напоўніў гэтую самую басейн кроўю іх і туды кінуў гэтую дзіду. Вау. У пары, крывавым пары, уся кроў выкіпела, і засталось толькі гэтая дзіда. Жудасная эта зброя. Вось ён пайшоў на белага дракона, каб атрымаць руку дачкі. Гіперфіксацыя, да ён адбіты. Дракон адмовіла яму зноў і паляцела сустрэцца з ім, яго чараўнікоў і яго арміяй на палях Гарымона. Яна нічога не ведала пра гэтую дзіду, і ён хаваў яе ў тканіне каля сябе. І потым яны пачалі бойку паміж сабой. Ён пакінуў армію, ён адзін на адзін з ёй вырашыў змагацца. Ён падняў руку, быццам бы завітваў яе, але замест гэтага гэта быў знак для яго чарадзея Ауса, каб ён наклаў заклён белага цмока, калі Парэх будзе даставаць сваю дзіду. Дракон змагалася і амаль збегла ад магіі чараўніка, але Парэх быў дастаткова хуткім, і ён прабіў яе гэтай дзідай магічнай. І калі яна памірала, кроў пролілася на зямлю, на гэту зямлю, і пракляла Бакшеву, Парэха і яго людзей назаўсёды. Там, дзе ўпала кроў дракона, зямля высохла, і трава стала пяском. Парэх адправіў сваю армію, каб ісці за белым драконам,
і прынесці яе яйка, але гэта засуха узмацнялася, і за некалькі дзён вядомая імперыя Бакшева ператварылася ў пустыню. Пасля гэтага наступіў што? Навальніца, які парваў зямлю, ну, гэта не парваў, а бушаваў сотні дзён і начэй. І калі пыл супакоіўся, нічога не засталося да Бакшева, акрамя 2 гарадоў і некалькі аазісаў. Гавораць, што у закопанай у выніку этой сталіцы у руках парэха ўсё яшчэ знаходзіцца гэтая дзіда. Окей. Адбіты мужик спрабаваў забіць дракона. Я так і зразумеў, што не забілі, таму што яна ўляцела. Ну, там гаварылася пра то, што ўлятала. Я не вельмі зразумеў до канца, трэба было уважліва чытаць, але я спрабаваў як мага хутчэй, каб у нас не ператварыўся ў чытальны стрым. Так, давай, мне яшчэ кнігі патрэбна. Што ты пужаешся? Так, мне патрэбна гісторыя Маркурыю. Займае некаторы час нам здабыць эту кнігу. I did find something of interest. I'll leave it here. Так, кніга. Далей. Зноў так же самае буду чытаць і асноўны сэнс перадаваць. Падарожжа праз паўночнай землі. Нічога карыснага. Першая частка проста расказвае пра тое, як ён шмат падарожнічаў. Таксама ўзгадваецца Горэмон зноў, Бакшеван з папярэдняй гісторыі, але зноў жа ён проста распавядае пра сваё падарожжа. Зноў узгадваецца гара Цірэней. Блин, настолькі проста словы на словах, насамрэч, ну, інфармацыя дакладна ніякай. Не ўдакладняючае апісанне месцаў, якіх ён падарожнічаў, па тыпу з высокіх уцёсаў там аднаго месца да замёрзлых пустэч вось гэтага, ну, не вельмі дакладняе. Далей, Маркурыя, вось. Зноў песня пра Маркурыю, гэта не дапамагае. Вялікі савет збіраецца ў Маркурыі, гэта можа адзінае, што карысна.
Не вельмі карысна. 20 тысяч гадоў была заснавана, з'яўляецца асноўным месцам, адкуль усе людзі увогуле засталіся, і з'яўляецца аднім з самых вялікіх гарадоў Аркады ўвогуле, калі не самым вялікім. Ну ўсё, я скажу, што па нашаму квесту нічога. Такі экскурс, паэмы і больш пустое ўсё. Не вельмі карысненька. Конечно, калі нешта шукаць, то яно хутчэй за ўсё захавана. Так, што ў нас яшчэ? Гісторыя Аркадіі. Цікава, што там унізе. Там вада паўсюль. І навошта яно так зроблена? Каля кніг трымаць такое, ну, блін, камон. Там жа вільготнасць. I did find some. Я зараз зноў хутенька чытаю, але гэта гісторыя зноў жа я не бачу ніяк звязана з нашымі з нашым квестам асноўным. Гэта гісторыя пра бедную жанчыну, садру і прынца нейкага. Ну, пакуль гісторыя разгортваецца так. Быў зайздрослівы Кейр, які ажаніўся на садры, і быў прынц, які праязджаў міма і, ну, па тыпу, быў уражаны садрай. Вельмі там, ну, такая штука. І калі ён пачаў размаўляць з жанчынай, даведаўся, што па тыпу яна замужам за Кэрам. Вось, ну і там не ведаю, там ці выклікалі, я вельмі коротенька чытаю. Сустрэліся з Кэрам. Кэр такі, ну, ах ты ж такі пачварнік, прынц, спрабаваў забіць адразу, напасці раптоўна на прынца, бо як ты пасмеў з маёй жонкай размаўляць увогуле. Вось, паспрабаваў забіць яго. Не атрымалася, бо у адкрытай бойцы ну, ён прынц значна больш спрытны. Вось. У выніку ён такі, ну добра, давай сябраваць, карацей, ніякай праблемы, проста я вось такі вось чалавек вельмі зайздрослівы, але пры гэтым прыхаваў у сябе кінжал, якім паспрабаваўся прабіць яму галаву, але, ну, і працянуў там адкрытыя далоні, вось, па тыпу давай сябраваць. Кінжал гэты выхапіў у сябе і паспрабаваў яго забіць, але зноў прынц перажыў гэта.
Вось, але ўсе пра гэта даведаліся і пайшлі яны да суда, і карацей яна пацвердзіла, што Кейр мудак. Ага. Не, але нават і ў гэтым выпадку яна не змагла пацвердзіць, што па тыпу яе муж ну па тыпу спрабаваў забіць прынца. Вось, і замест таго, каб яму бы павінна была быць смерць, але яго проста адправілі ў рудніках на 25 гадоў. І калі прынц пазваў Садру з сабой да двара, ну, просто па тыпу быць пры двары, яна адмовілася. Праз год Кейр паспрабаваў збегчы, забіў 2 ахоўнікаў і прабраўся праз сцены. Але яго застрэлілі стралою, і таму ён памёр, вось так ён і памёр. Прынц вяртаўся да Сандры, зноў прапанаваў ёй прыяднацца ў двары. І ў гэты раз Сандра пагадзілася. Прынц насіў шалом, я там не вельмі дакладна, ён па тыпу вельмі спрытны быў. А потым яны ажаніліся. А ён зваў яе проста пры двары быць, не скажу, не жаніцца. Была добрай каралевай, і ўсё было цудоўна. Усё цудоўна. Добра, гэта гісторыя канец, нічым не дапамагае. Дзіця возера. Гэта даволі жудасны будзе, але я прачытаю, распавяду потым. Окей, гэта гісторыя нам таксама не дапамагае ў квесце, але гісторыя наступная. Была вёска, якая існавала каля возера, і у гэтай вёсцы не засталося ніякіх дзяцей, былі толькі ўсе сталыя. І насельніцтва вёскі вельмі бянтэжылася, бо літаральна няма каму жыць у ёй, як калі яны ўсе памруць, то нічога не застанецца. І ў пэўны момант надышоў туман, і з возера прыйшло 50 дзяцей. Яны сказалі, што мы будзем жыць і будзем вашымі дзецьмі, але вы павінны не лавіць аніякай рыбы, вы павінны пайсці пачаць жыць, карыстаючыся тым, што вам прапануе зямля і лес, і вы ніколі не будзеце лавіць аніякай рыбы і нічога ў вадзе, у гэтым возеры. Жыхары пагадзіліся, хаця хоць і былі, гэта адзінае, што яны ўмелі, яны рыбачылі і здабывалі рыбу, ежу з возера ў асноўным. Вось, прайшлі гады, і ў пэўны момант адзін з жыхароў не вытрымаў, і яму з'ябала есці мяса, ён хацеў проста рыбкі. Вось, і ён узяў лодку, адплыў кудысьці ў далёкі кут возера, дзе яго ніхто не можа пабачыць, запусціў сваю, як там сказана было, леску па тыпу закінуў. Вось, ён закінуў сваю леску і адразу вылавіў здаравенную рыбіну. Але таксама ў гэты ж момант, як толькі ён гэта зрабіў, ён пабачыў, як з усёй з усёй вёскі дзеці выходзяць і пачынаюць ісці ў ваду. Заходзяць у ваду і пераўтвараюцца ў рыб. Яму стала сорамна, што ён так зрабіў, і кінуў рыбу тую, якую ён вылавіў, выкінуў таксама ў ваду, але ўжо позна, і дзеці ніколі не вярталіся, нягледзячы на тое, што ўся вёска спрабавала іх спыніць і клікала іх назад. Вось такая вось гісторыя.
Рыбу яшчэ ніхто не надкусаў, але было абяцанне і яно не было выканана. Але ж гэта мне з маім квестам не дапамагае аніяк. Мужик, мне тут трошкі дакладнасці патрэбна. Пра дзіду вельмі цікава, пра дзяцей таксама. Дзе мае дыскі? Could I see some more? Certainly. Так, я шукаю інфармацію, але я не ўпэўнены, дзе шукаць. Я ведаю, што мне патрэбна. Мне патрэбны скруткі, мужик. I'm looking for some information, but I'm not sure which book to ask for. No matter. I know a great deal. Так, вось зараз больш карысна. Не нешта гэткае абстрактнае. Драконы дранькіны. Мне трэба зведаць, дзе ў каго дыск знаходзіцца. Пра лётаючых людзей, якія лётаюць і распаўляюць казкі. І чуткі пра русалаў. Давайте больш пра драконаў. Learn more about dragons, about the Dragakin. Oh, yes, yes. We have some... Блин, ну гэта яшчэ больш чытаць. Я думаю, ён проста раскажа мне гісторыю. I did find something. Так, секреты драйкінаў. Яны вядомы пад шматлікімі імёнамі сярод міроў блізнюкоў. На агульнай мове іх часцей называюць драхкінамі. У некаторых варыяцыях ніжняй мовы дрэхінамі. У паўднёвых землях слова драгіх гаворыць аб гэтых самых яшчарах, якія з крыламі, у форме якой вядома звычайна асацыююць дракінаў. Так, у Ірхаде духі кінаў называюцца проста драк, без розніцы пра іх канкрэтную форму зараз. У Старке большасць культур называюць іх драконамі, дрейгамі, драхі, драгоны. Але звычайна яны гавораць толькі аб крылатай яшчарападобнай форме, а не духа, які знаходзіцца ў гэтай форме. Насамрэч, пакуль у Аркадыі у той момант, калі ў Аркадыі кінаў паважаюць і пазнаюць за іх Eternal, бясконцы, ну, па тыпу непаміраючыя духі для вялікай важнасці для баланса і ўсяго. У Старке кін у асноўным гэта істоты міфалогіі і казак. Аднак у некаторых старкаўскіх легендах і запісах, у асноўным у Бібліі, імя дракон асацыюецца з сіламі зла, і таму рэлігіёзная канатацыя пераносіцца ў трошкі змененай форме. То альбо што з'яўляецца драйкінамі? А чаму б не спытаць, хто тварец? Альбо што такое ўсё? Гэтыя пытанні застаюцца і неадказанымі, але потому што яны ў самой сваёй сутнасці не маюць адказу. Каб распавесці ўсё вядомае пра стваральніка, у адным адказе гэта не мае сэнсу. Таксама, як і паспрабаваць распавесці пра ўсё, без неабходнасці распавесці кожны элемент, які стварае ўсё. Тое ж самае і з дракінамі. Мы не можам адказаць, хто кін, альбо што такое кін. Але мы можам зрабіць некаторыя адказы на больш простыя пытанні. Пытанні, якія
узаемадзеючы, што мы бачым, і што мы чуем, і што мы адчуваем. І тое, што нам распавялі самі Кін. Адказы на гэта разам могуць дапамагчы нам зразумець трошкі аб агульнай праўдзе. Так. Аб тым, што такое, хто альбо што такое Дрейкін. Народжаныя ў пустэчы паміж зоркамі, піша 9 скрутак баланса, скрутак часу. Аб'яднаныя з усім, частка ўсяго, але па-за межамі ўсяго. Дрейкін, на старажытная варыяцыя Дрейкіна. Так. Чаму так шмат варыянцый інтэрпрэтацыі Дрейкіна ад культуры? Кін заўсёды былі часткова містэры, таямніцамі. І з таямніц з'яўляюцца легенды і міфы. Звычайна Кінаў бачыць як нішто іншае, як проста гісторыя. Ну так, это просто як кавалак гэтых самых гісторый бардаў. Ну, не тое, каб карысна. Драхі, так, амаль. Дрейхі, драхі, дракіны, друікіны. Але гэта не дапамагае іх знайсці. I'm looking for... Мне дыск патрэбны. Каму аддалі чакалкі дыску? The stone disc of the balance, yes? Yes, they're... Блін, складана, там мы дарэльна ў бібліятэцы апошнія 20-30 хвілін. Для тых, хто, магчыма, толькі далучыўся. Мы зараз знаходзімся ў бібліятэцы, збіраем інфармацыю неабходную, каб зразумець, дзе шукаць, што ў гэтым сусвеце. Нам трэба здабыць дыск, нам трэба знайсці драконаў, ну і ахоўніка тут няма, увогуле яшчэ і шлях назад. Чым больш мы даведаемся, тым лепей нам прасцей будзе потым. Але пакуль інфармацыі канкрэтнай, не той, каб шмат. Дыск баланса і падзеі, якія адбыліся, калі дыск быў знішчаны. Гавораць, што дыск быў атрымалі ў анклаве шмат тысячагоддзяў, абаронены ад пагрозы. Тыранскія салдаты паспрабавалі скрасці гэты дыск, але белы дракону сама спыніла іх, хоць і забаронена так рабіць. Цікавая забарона. Дыск вярталі з яе дапамогай у энклаў. Але гэта пагроза засталася сярод усіх, так што было вырашана, дыск расплавілі ў кузні драконьяга рту, трансфармаваліся ў элементы чатырох магічных людзей і далі гэтым людзям, каб яны трымалі іх. Я не зусім разумеў. 4 элементы 4 магічных людзей. Ну, па тыпу паветра, зямля, вось гэта ўсё? Магчыма, так? Так, а далей ім... Адзін камень спакойным душам, якія пяюць у цемры і фармуюць зямлю паміж сабою.
паміж сваімі нагамі. Адзін камень назіральнікаў лясоў, тых, хто знаходзіцца звонку. Адзін камень двум, што ствараюць адзінае з паветрам і морам. І адзін камень, як мне Володара Пярсцёнка зараз гэта нагадвае, і адзін камень гэтым самым вартаўнікам цёмнага полымя, бясконца цёмнага, The Mariners. Ну, по тыпу, нешта Mariners гэта ваяры? Не памятаю дакладна. Калі пройдзе час, каб аб'яднаць дыск, адзін чалавек зробіць падарожжа да ўсіх 4, у каго ёсць гэтыя кавалкі, і гэтыя кавалкі будуць отданы па іх жа жаданню. Таму што не будзе сумневаў у правільнасці гэтага, у праведнасці гэтага чалавека. Добра, нам павінны проста прыйсці. Ну, person, тут сказано пра person. Трэба прыйсці і каб нам аддалі. І ўсё будзе добра. Пра персонкі нічога няма. Так. Ну, добра. 4 народы, месца, адзін... адзін з 10 зямнымі звязаны, адзін з ляснымі звязаны, адзін з 2, якія з'яўляюцца аднім, аб'ядноўваючы паветра і ваду, і яшчэ адзін быў. Так, зараз. Давайте. Так. Пакуль гэта ў бібліятэку мне нічога, ну, у мой дзённік нічога з гэтага не дададзена, але я спадзяюсь, там з'явіцца. Не, ну зразумела, што персон, які прыйдзе да іх, гэта Эйпрыл. Але спачатку гаварылася, што ён быў разданы 4 людзям. Ну, персон. Адна персона мусіць схадзіць да ўсіх і ўсіх аб'яднаць і навекі скаваць у тартары. Дзе спрадвечная цемра. Так. Зноў яшчэ кнігу мне, калі ласка. Добра. У нас засталося 2 тэмы. Гэта вось русалы гэтыя, пра іх у моры песен, і потым пра лётаючых людзей. Давайте пра русалаў. About mermen who live beneath the Sea of Songs, and I'd like to find out more about them. Mermen in the Sea of Songs. Let me see what I can find, yes? Там было people? Мне падавалося, там person. I did find something of interest. I'll leave it here for you to read. Можа, ну я просто не вельмі уважліва. Ну, я спрабаваў уважліва чытаць, але ўжо трошкі занадта чытання ў гэтай бібліятэцы. My room also merman, mere people Merians. Магічны народ, які знаходзіцца ў бездані Вялікага акіяну і іншых марэй. З імі амаль няма ніякага кантакта. Іх было няшмат раней, але іх зараз, ну, колькасць іх павялічылася. Пацверджаны іх гарады. Яны знаходзяцца каля паміж Брыстол Атол і Гіенай. Ну, і ў цэнтры мора песен. Так, легенды. Іх рэлігія канцэнтруецца на боге, які жыве ў бездані Вялікага акіяну. І хто прывёў Майрумаў на зямлю з месца нейкага далёкага і цудоўнага. Цікава.
Добра, застаецца апошняя кніга. Гэта пра нейкіх лётаючых лётаючы народ, які можа распавесці нам гісторыі. Goodness, it's you again. Oh, you gave me such a Чаму fright. добразычлівы Бог забраў іх з цудоўнага месца? Там, стары марак, ён распавядаў увогуле гісторыі пра крыважэрнае канібалічнае божество, і там усе маракі іх баяцца. Літаральна, гэта казкі жудасныя пра іх. Мне падаецца, там цудоўнае гэтае месца, такое сабе цудоўнае. Магчыма, там ежа скончылася. Could I see some more Oh, certainly. Так, I'm looking for... No, man. апошнія Are лётаючы there any books народ. about flying people who observe and tell stories? Winged storytellers, hmm? I did find something of interest. I'll leave it here for you to read. Так, крылатыя казачнікі. Мне ёсць падазрэнне, хто гэта будзе. Так, Алатіян. The island of Elias, near the Briston Atoll. Maybe I should try to go there. Алатіян. Лётаючы народ, які паменшыўся ў колькасці за апошнія гады. Іх магчымасць лётаць на вялікай дыстанцыі зніжалася на працягу апошніх стагоддзяў. Алатіяны вядомы за іх магчымасць запамінаць і распавядаць гісторыі самага пачатку чалавецтва, нават да бягучых падзей. Самае вялікае племя алатіенаў, з якімі гандляры скантактаваліся, знаходзіцца у незаселеным востраве Алаес. Добра. Цікаво. Добра, але гэта мне не вельмі дапамагае. Я так разумею, што зараз я прачытаў усё, і мне гэта ўсё дадалося ў дзённік. Я спадзяюся, таму што запомніць, каму там што адправілася. Так. Але, пра галоўнае, каму былі адданыя кавалкі камяня, мне не распавялі ні халеры. Па тыпу не дадалося ў дзённік. Дзякуй вялікі, гуня. Ладно, давайте захаваемся на гэтым моманце. Можна ўвогуле перапісаць. Добра. Я на гэтым буду скончваць і буду перадаваць вас далей. Давайте паглядзім, хто у нас чым займаецца. У нас так-то неблага, мы прасунуліся па гісторыі, і я скажу, сёння не было адбітых нейкіх квестаў. Адзіны толькі здзівілі, калі я павінен быў да царквы здагадацца чамусьці пайсці. Можа, гэта ўзгадывалася дзесьці там шмат гадзін таму, але я вось пра гэта не памятаю ўвогуле. Так, сёння ў нас Ватафака БЛР у... Што гэта? Арена Breakout. Дайце-ка зазірну да яго хутченька, каб зразумець, чым ён займаецца. Добра, нейкі шутан. У нас Эріка у Randall's Monday гуляе зараз. І Evil Dive у Payday 3 знаходзіцца. Давайте я сёння вас перадам да Эрікі у Randall's Monday, бо больш квестаў, шмат квестаў не бывае, правильно? Таму пойдзем да яе. Так, а чаму у мяне знікла ўсё маё? Вось оно. Жадаю вам добрага вечара. У мяне вельмі напружаны тыдзень і наступны таксама шмат працы. Я спадзяюся, са стрымамі нічога не здарыцца, але ёсць верагоднасць, што некаторыя могуць адмяніцца ў апошні момант, таму што я проста буду не паспяваць усёй сваёй працы. Вось. Я жадаю вам добрага вечара і пабачымся.